Вітаю усіх, зараз пачнем. Сёння ў нас Mio Memories in Orbit. Гэта гульня, якая была ключай, да якой быў прадастаўлены мне. Мы сёння будзем гуляць у яе, праходзіць. Я думаю, што мы будзем паралельна праходзіць з Hollow Knight'ам. Адзінае, што у мяне ёсць, мне была прадастаўлена магчымасць пры выкананні пэўных задач у гульні. Я магу падзяліцца з вамі ключом ад гульні, але гэту задачу трэба яшчэ пакалупаць, то бок нармальна так зайсці, і гэта амаль канец. Гульня сама па сабе падаецца невялікая. Дарэчы, можа, на How Long to Beat ужо змянілася колькасць часу, таму што яна толькі-толькі выйшла, літаральна папярэднім тыдні, і не ўсе далёка яе прайшлі, то бок, статыстыка на яе такая невядомая. Memories in Orbit. Не, шукаю неяк дзіўна. Во, з'явілася. Ужо менш часу стала, 13,5 гадзін. Але гэта ўсё яшчэ не дакладны час. То бок яе тэарэтычна можна прайсці за некалькі стрымоў, за 3-4, але нам патрэбна будзе не толькі галоўную. Гэта вось людзі выкладваюць пакуль галоўную толькі гісторыю. Вось, нам патрэбна будзе яшчэ дадатковы час, каб выканаць дадатковае заданне. Вось, спадзяюся, гэта будзе не вельмі складана. Добра. Пачынаем зараз. Я трохі цішэй сябе, можа, зараблю, бо мне падаецца, я прям голосны. Вось так палепей будзе. Дзе маё прадпраклят? Ну-ка. А вось і прадпрагляд. Усё бачу, чат бачу. Гук ёсць, усё на месцы. Пачынаем. Ой, мікрафон зачапіў. У мяне тут кот якраз перада мною сядзіць. Што мы рабілі ў папярэдні раз? Вітаю, Тэнчык. Што мы рабілі ў папярэдні раз? Мы даследавалі па крыху станцыю, і па падзеях складана сказаць шмат, таму што, па сутнасці, мы гуляем за маленькага андроіда, які займаецца проста тым, што абуджае станцыю ў космосе, гэта калі коротка. Самыя моцныя бакі гульні — гэта візуальны стыль і, візуал, скажем так, і вельмі неблагі платформінг там па сабе. Мы даследавалі правы бок, я адчыніў скарот, і на гэтым мы як бы і скончылі. Яшчэ можам даследаваць улева, таксама у нас ёсць там праходы, якія не кранаў. Гэта у нас агулам. Давайте... Злева там босс быў. Мы можам пахадзіць на босса? Гэта, можа, і зробім. Калі ты паспрабаваў... Калі ты стаміўся таго, каб хадзіць скрозь руіны, паспрабуй хадзіць праз сад, і апошні сказ я не паспеў прачытаць. Так, гэта было праз апартаменты вось тут. Нейкім чынам патрэбна наверх тут залезці, хутчэй за ўсё гэта... Ага, зразумеў, як наверх залезці. Дзякуючы новай здольнасці можна зараз наверх скокаць без праблемаў. Не зачыніць з іншага боку. Добра. Вядома, нам не тое, каб шмат. Мы ведаем пра трошкі аб тым, як зроблена станцыя, але кім і калі нейкіх дэталяў у нас, па сутнасці, няма. Там чамусьці ёсць скок, дарэчы. Абсалютна незразумела чаму. Давайте-ка яшчэ раз пракоцімся. Вітаю, Рэгана, вітаю, Алекса. Я там бачыў зверху скок. Мне падаецца, там таксама ёсць яшчэ штука, за якую зачапіцца, не? Вічак, я папярэджваў у пятніцу. У нас сёння будзе Memories in Orbit, і сёння займаемся гэтым.
Вось, таму што на Memories на выкананне... Блін, вось. Ай-яй-яй, ай-яй. На выкананне выпрабавання ў Memories in Orbit у мяне абмежаваны час. Я магу, ў прынцыпе, так выцягнуцца. Ага, а як мне 2 разы свае гэтыя выпусціць? Ладно. Это ж немагчыма, я не магу выканаць тое, што ад мяне ждае гульня. Таму што 2 разы не магу выпусціць шчупальцы свае. Вось. Таўматург у нас будзе трохі пазней, таму што на Міо у мяне абмежаваны час, там 30 дзён, але 30 дзён праляцяць хутка, таму што калі я буду стрыміць 1 раз у тыдзень, то мы не паспеем нават галоўную гісторыю. Мне патрэбна Міо будзе хутчэй за ўсё наступны тыдзень, таксама на наступны тыдзень проста Міо пакінуць, каб я мог атрымаць ключыкі. Так. А у нас нормально так паляпшэнняў можна зрабіць. А як я так не рабіў паляпшэнняў ў папярэдні раз? Чаму я гэтага не рабіў? Давайте пойдзем зробім паляпшэнне, што за халера. Хаця з іншага боку там мы можам згубіць толькі 84 кропелькі, гэта не такая трагедыя будзе. Дарэчы, тут можна паляпшэнне для кропелек вось літаральна тут паблізу зрабіць. Мы ўвогуле ні халера не згубім. Вось, таму Міо хочацца проста скончыць, ну, па-першае, атрымаць ключы, таму што, ну, і гульня файная, і ключы атрымаць, таму вось такое. А таўматург можа пачакаць, а польскай у мяне ўжо ёсць рэпетытар, і я займаюся, ну, типу, і так 2 разы ў тыдзень. Вось, ад гэтага гэта не значыць, што таўматурга праходзіць мы не будзем, таўматургам праходзіць будзем поўнасцю. Прыкладна проста план такі, што у нас ёсць штукі больш лімітаваныя па часе. Ну что, на босса будем выходить? О, тут можно даже чапляться, я не зауважу. Ай-яй-яй. Зразумеў. Там даводка ёсць трошкі рыўка яго. Трэба альбо падскокваць, альбо рывок і нейкі рабіць цікавы. Што я магу сабе дазволіць? Я магу прыбраць. Апошняя атака комбо наносіць больш пашкоджанняў. Выбух вакол Міо, калі атрымліваем пашкоджанні. Больш выпадае кропелек. Больш кропелек это добра, але не зараз. Давайте, калі ходзіш на босса, важней бачыць, колькі ў босса здароўя засталося. Хаця і гэта не так абавязкова. Вось ён, Nexus. Блізкі да сваёй мінулай славы. Натхняе, так? Ну, на жаль, гэта апошняя добрая навіна, якія я магу даць табе. Я скончыла мой дыягназ сэрца. Яна не просто як это, фейлін. Яна ў гэтым выпадку сэрца просто ёсць для сэрца падводзіць, карацей. Сэрца не просто падводзіць. Яна гніе знутры. Няма варыянта выратаваць яе. Ну, нам самастойна, як мінімум. Што ёй патрэбна, гэта дапамога ад іншых пярлін. Яны ўсё яшчэ не могуць мяне чуць. Але табе больш пашчасціць, калі ты дабярэшся да іх. Так же самае, як ты дабралась да мяне. Зразумеў. Статус хребта невядомы. Дыханне невядомы. Рукі невядомы. Кроў невядома. Вока невядома. Давайте хребет. Хребет аб'ядноўвае ўсё. Ён знаходзіцца ў цэнтры ўсяго сеціва і сапраўдны майстар Nexus'a. Як заняткі польскім, пакуль толькі 2 было, і складана сказаць, але я, па сутнасці, зараз абнаўляю сабе тое, што я забыўся ўжо трохі. Ну, то бок, я, па сутнасці, з таго, што нават тое, што я вывучыў там 4 гады назад, яно патрабуе аднаўлення, таму што я проста забыўся.
Па-другое, плюс, ну, я рабіў, у мяне атрымліваецца быў адзін трэніровачны занятак, і ў пятніцу быў першы такі, ну, плюс-мінус паўнавартасны, і ўжо там і памылкі некаторыя вылезлі, і гэты самы. І тэсцік, ну, не тэсцік, там парабілі практыкаванняў, і практыкаванне часткова яшчэ на дом было дано, і вось сядзеў, рабіў у пятніцу ўноч. Карацей, практыкаванне, так што польская ў меня будзе актыўна вывучацца, глядзячы на ўсё. Хадзіў глядзець, дзе суседзі рамонт ладзяць. Бухае малаткамі так, нібыта ў суседнім пакоі намагаюцца зрабіць у сцяне дзірку. Знайшоў, гэта на трэцім паверхі, на 3 паверхі вышэй. Боже, калі мае суседзі іх заб'юць, я буду ім перадачу уносіць, як яны гэта церпяць. Я не ведаю, блін, гучыць вельмі брутальна. Вітаю, Пурбай. А чаму гульня такая голасная стала раптоўна? Ну ладно. Падаецца, проста мне прям у вушы дае, але гляджу на голоснасць на стрыме, падаецца нармальна. Ось, буду лепш каточку разумець. Так, не, там дакладна плюсы ёсць. Ужо нават проста ад аднаго занятка ўжо плюсы ёсць. Я з'яўляюся правадніком гэтага месца. Так, Стюарт, ну, па тыпу вядучы. Добра, пакрыху абучаецца. У нас хаця бы хребет, гэта самы цэнтр гэтага ўсяго сеціва. Мел, вітанкі. Блин, я пропустил. Я хацеў хутчэй у краму трапіць. Можа мне... Тут ёсць паляпшэнне проста на маё здароўе, але гэта толькі кавалак паляпшэння. Гэта не так шмат, насамрэч. Давайте адзін зробім. Проста яшчэ адзін, і ў нас будзе гэта самае. Яшчэ адно здароўе. А гэта шмат. Таму што, па сутнасці, у нас толькі 2 іх ёсць. Мы яшчэ можам, канешне, пайсці дзе-небудзь што-небудзь парабіць. Ну, то бок, можа, дзесьці знойдзем яшчэ кавалак, і нам не патрэбна будзе. Так. Босс будзе непростым, я думаю. Нам прыйдзецца яшчэ паколупацца нормально. Так. Пакраху становіцца, калі у боса не з'явіцца новая фаза нейкай, то, в прынцыпе, ён робіцца. Ага, зразумеў. Новая атака з'явілася. Ого! Вось гэта я такі не чакаў. Я нават не зразумеў, што ён зрабіў. Ён тэлепартнуўся на свой молат гэты, які ён кінуў. Гэта нечакана, прям нечакана. Вітаю, ВРВ Геймінг. Хоч штосьці стабільнае, ты пра што? У
У нас там просто абмеркаванне пра суседзяў было, якія свідруюць сцены. Я думаю, гэта таксама стабільная штука. Будзем хадзіць на боса, я думаю, мы яшчэ пару траяў і спакойна яго заб'ем. Па сутнасці, нам ён зусім не абавязковы, мы можам дзесьці падмацавацца, то бок, ну, узяць, сабраць што-небудзь, яшчэ, напрыклад, там паляпшэнне для здароўя, вось такое. Але і мои стрымы з раніцы стабільна адбываюцца, так? Так. Кожны працоўны дзень. Нават і не працоўны дзень, з панедзельніка па пятніцу, проста кожную. Трэба зразумець яго тэлепартацыю, як яна працуе. Ай, пожадничал, лишний удар нанес. Знову я на його атаках. Ай-яй-яй. Зараз дайте-ка, мені тут кот трохи перешкоджає. Гуляється він тут. Цацку собі знайшов. Не твоє, моє. Я плед на себе накинув трохи. Утульненько сяджу. Прям утульненько. І кот такі, ну, ведаєш, що? Короче, і ось гэта, що висить з пледика, то я моє. Я з гэтым гуляюся. Люця, качапіся. Памятаеце, недзе ў першых серыях Таўматурга было слово «заборы». Мне раптам прыйшло разуменне мему «видаць заборы». А я не разумею. Это я ему перашкаджаю. Не, ну гэта праўда. Жыццё кота яно такое. Усе навокал перашкаджаюць. На Total War Empire 2500 отправляется. Дякую таки. Давай, босс. Ой, ё-моё, какая камбуха. Ну, нормально. Там, карацей, вельмі небяспечная камбуха, калі ён б'е гэтым самым. Думаю, на молоток починає телепортуватися.
Прымусіць Bill Twitch гуляць у Total War, блін, для мяне не складана насамрэч пераканаць. Я апошнім часам вельмі жадаю гэты пагуляць. У мяне, карацей, было першых 2 Total War Warhammer'a, мне трэці дастаўся, але, ну, там нейк раздавалі яго, альбо што, тым, у каго ёсць першыя 2 часткі. Трэці з'явіўся, я так і не пагуляў яго ні разу. Я цалкам, мне падаецца, Warhammer, я піў першы Total War Warhammer добра пагуляў, другі амаль не гуляў. Так што ў мяне там прям ёсць куды заліпнуць, але я зараз у Bannerlord у асноўным заліпаю, калі вольны час. Гэта моя гульня, каб адключыць галаву. Лухтой страдаць. Я і раней як бы ведаў, што гэта такое, але цяпер як даведаўся канкрэтнае значэнне слова заборы, прыйшло нейкае больш глыбокае разуменне. Я прям не ведаю. Ну, я прям не ведаю жарта. Абсалютна. Я ні жарта не ведаю, што гэта значыць і ў чым жарт. А яшчэ фільм такі быў Міо мой. Міо мой Міо. З сацыялістычнай Угоршчыны ці што. Не ведаю. Я не ведаю, дарэчы. Вітаю, Watch Potato. Обудилась? А куда ты прилетела? Просто она прилетела кудись, а куди, я не зрозумів. Дивно. Давайте двери отчиним хотя бы. Далее пойдем. Так. Ну, гэта адзіны праход на захад. Дарэчы, праходаў. Не адзіны, там унізе ёсць яшчэ. Не, гаворка там пра гэта самае. Пра кінчык. Ой, не про кинчик, про мем. Не? Я пропустил. Там уніз увогуле. Мне цікава, што за ледзяныя расколы увогуле, адкуль лёд на станцыі. Потому что льда на станцыі шмат. Такое адчуванне, што просто калі станцыя, гэта рэальна ў космосе на арбіце нешта вісіць. У мяне шмат пытанняў да гэтай станцыі. Ой, якія глыбіні мы лезем. Чаму лёд? І дрэвы. Са станцыя нешта не так. Ну, агулам. Яна нейкая дзіўная. Мы, дарэчы, да метраполіса дабраліся. Оп. Вось мне цікава, захоп спрацаваў. Я жадаю зрабіць так, каб захоп працаваў на гэтае. Давайте-ка я кое-чаго змяню. Так. Захоп на ачывачкі, каб быў бачны. Вось. Вось так. Тымовскі оверлей павінен зараз захоплівацца, дарэчы. Так. Так, ёсць. Просто для гэтай гульні мне прыйдзецца оверлей гэта ўключыць, сёння ўсю раніцу ўключаў. Потому что мне патрэбна будзе паказаць ачывачкі, ну, калі пацвярджэнне, што я выканаў задачу, хутчэй ўсё прасцей будзе даказаць, што ў мяне ачывачка ёсць. Каламбіна. Яшчэ андроіды ёсць. Вітаю, Метрополіс. Будь ласка, будь госцем. Так. Але асцярожна сачы, куды ступаеш. Пасля знікнення падарожнікаў кроў перастала клапаціцца аб горадзе. Кроў гэта адна з перлін. То бок, ну, адна з сістэм карабля, па сутнасці. Тут стала даволі небяспечна. Але я думаю, што здольныя юні такі, як ты, не будзе мець праблем перасоўвацца навокал. Можа заставацца толькі доўга, наколькі толькі жадаеш. Прыгажосць. Ну, што? Мне як бы прэтэнзій да гульні няма, але калі бы у мяне былі бы нейкія прэтэнзіі, візуальны стыль бы ў любым выпадку выцягваў.
А чаму ёсць такая хрень з двумя рыўкамі? Калі я не магу нічога зрабіць. Ну, тыпу, у мяне няма двух рыўкоў. У меня есть один рывок. Можа, мне потом, конечно, дадуць. Потому что вось туды я не дацягваюся, а ніяк. Брама горада. Я могу звязаться нават... Ага, я прям бачу ўсё. Ну, то бок, я могу звязаться з хребтом адсюль. А я могу перасунуцца хутка, не? Альбо гэтага... Не. Гэта просто станцыя паляпшэння і ўсё. Але я памру, хутчэй за ўсё вярнуся туды жа, дзе і пачынаў. Зачынена з іншага боку. А тут дакладна патрэбны скок па сценах. У мяне няма скоку па сценах. Ну, атрымліваецца, мы прайшлі... А, у версіра не хапае. Ну, атрымліваецца, мы прыйшлі куды маглі. Конец. Я тут знайшоў схаванае месца. Відаць, заборы гэта... Гэта розныя мапы Польшчы, дзе можна заўважыць, што яна як бы падзелена на две часткі А і Б. А, ну я разумею тады, пра што гаворка. Я тады разумею. Так, я знайшоў скарот у гэтую лакацыю. Давайте ўніз паспрабуем тады. Тады зразумела. Так, гэта тут было і яшчэ далей уніз неяк. Не тут. А што там за абмеркаванне з фільмам? Я нават не... Я сачу за ім, але я яго не разумею. Таму што я вікі не чытаю, я пра фільм мала ведаю. Оу! Што за лухта там? У мяне апошняе здароўе засталося. Эта штука хутчэй за ўсё не разбіваецца. Так, не разбіваецца. І не чапляецца за яе. А, ну тады і сэнсу ад яе у мяне няма. Зараз каты пасварацца. За месца не падзялілі. У мяне на фоне зараз сядзяць глядзяць вельмі напружана. Даўно так не глядзелі. Так, а што нам рабіць? Мы можам адзінае, што я бачу па логіцы ўвогуле. Адзінае, што мы можам зрабіць, гэта пайсці вось туды направа. Гэта адзінае, што мы можам зрабіць. І там адрозненні могуць прасочвацца па чым заўгодна. Па ўзроўні заробкаў, па канчатках населеных пунктаў, па найбольш папулярных прозвішчах і імёнах, па нейкіх асаблівасцях мясцовай мовы і гэтак далее. Я разумею, так, я прям разумею. Гэта шчыра адчуваецца на ўсіх краінах, якія былі з гэтым звязаны. Прям ёсць такое.
Гэта заўважна. Мы там не абмяркоўвалі увогуле культуры. Было у нас такое. Типу, што культуры, ну, пакідаюць адбітак. Нават калі там адкрытай можа прапаганда ніякая не быць, то культура, адбітак культуры іншай, ён заўважны. Гэта прям ёсць такое. І гэтай штукі толькі пацверджанне. Так. О, як небяспечна. Мне бы тут знайсці палячыцца. Але ёсць праблемка. Ух. Як блізка. Мне патрэбна дабрацца да штукі, якая мне верне абарону маю. Вось тут дзесьці. Цудоўна. Калі ласка, не забівайце мяне. Мне толькі шчыт падняць. Я не разумею, чаго Чупатэйта крычыць. Быў такі сумесны праект па казцы Інгрэн. Там былі і савецкія, і брытанскія акторы. У тым ліку малы Крысціан Бэйл. Я, дарэчы, прапусціў яго, мне падаецца. Прям абсолютно прапусціў. Я хоць стары. Я не ведаю, дарэчы, наконт крутых старых фільмаў. Мне нагадала... Хтосьці карацей зрабіў пераклад агучку на беларускую фільма «Ва-банк», які я абсалютна нахрен забыўся пра яго існаванне. Вось, он там нешта 86-го года, польскі фільм. Я не памятаю фільма увогуле, але я памятаю, што калі я глядзеў даўно яго, то ён мне вельмі спадабаўся. Я не памятаю дэталі. Увогуле дэталі не памятаю. Ну, то бок я памятаю, што гэта пра бандзюкоў. Вось, але вельмі ведаеце такі... Ён весёлы, гэта камедыя. Вось, яна пра бандытаў, але такая пра, ведаеце, пра махляроў хутчэй. Вось, яна весёлая нейкая, такая лёгкая, вельмі прыемна глядзець, і іх 2 часткі было. Я вельмі раю паглядзець, калі вы прапусцілі такі гэта стары фільм. Так. Ось тут можна наверх выбрацца. І мы пойдзем тады направа. Забаўна, што на скрынах з фільма ў гугле прямо відаць, што гэта Бэйл, а вось нейка Пікарда я б не пазнала. Ва-банк самакатулечка, так, бачыце? Чат пацвярджае. Калі вы прапусцілі гэты фільм, а яго вы маглі прапусціць, ўсё ж такі 86-й год, я вельмі вам раю тое, што варта паглядзець. Аналагічна, я памятаю, што глядзела і было весела, але падрабязнасці не. Я памятаю, мне вельмі прям спадабаўся. Мне тады яшчэ актуальна, мне падабаліся розныя там пра оушаны розныя, ну вось такое. Але гэта трошкі не тое, гэта камедыя. Гэта прям камедыя. І я уключыў на кароткі момант, ну, з беларускімі, дарэчы, з беларускімі субтытрамі таксама там ёсць, па-мойму. І карацей... Альбо не, альбо толькі агучка. Я бы крацей раю вам паглядзець в любом выпадку зараз. Таму што я думаю, што ён глядзіцца, я паглядзеў, як акторы граюць, я такі, блін, як кайфова. Час ад часу прыемна глядзець старыя фільмы, ведаеце? Школа акторства, яны вельмі змяніліся за вось апошнія 50 год, так? Можна прям прасачыць. І самае смакоце, на мой погляд, калі 2 школы, тэатральная і сучасная кіношная школы, ну, скажем так, я не скажу, што гэта школа прям, але, ну, я кажу тут выключна пра стыль, як акторы паводзяць сябе на экране. Вось гэтая мешаніна паміж кіно і тэатрам, якая адбывалася, ну, ў стылі у 80-х, 90-х, пераходны такі перыяд. 80-90-е прям цікавая ёсць праца, і зараз, ну, зараз уже па-іншаму просто робяць. Людзі абсалютна, ну, па-іншаму рыхтуюцца да кіно.
і па-іншаму у ім ставіцца. Там у кадры прям жывыя акторы, яны прям ужывую. Ты нейк успрымаеш гэта больш жыва, скажем так, тэатральна жыва. Мне падабаецца. Фільм «Блеф» з Челентанай. Вось, дарэчы, таксама падабалася вельмі. Чакаем кінастрымы? Не, я бы кінастрыма, можа, не ладзіў. Трошкі не маё. Ведаеце, я бы на кінастрымах, я бы шмат каментароў пакідаў бы. Вось, мне падабаецца абмяркоўваць. Мне падабаецца абмяркоўваць тое, што я бачу. Вось, а кінастрымы, мне падаецца, калі людзі прыходзяць на кінастрым, то абмеркаванне перашкаджае. У гульні ёсць момант адпачыць. Ну, тыпу, у гульні ёсць момант памеркаваць, што адбываецца, таму што ёсць геймплей, які не расказвае гісторыю ў гэты момант. Гульня ў покер. У мяне 4 тузы, я перамагла. У мяне таксама 4 туза. Ну што, банк напапалам? Ну, з гэтага фільма «Мультик Мадагаскар» пацягнуў сцэну, дзе 4 пінгвіна сядзяць і гуляюць у покер, і ў кожнага па 4 туза. Ну, ва-банк ён трохі падобны. Ну, толькі ён трошкі больш сур'ёзней. Хаця ўсё роўна, ну, ён такі дурны. Людзі змяніліся. Зараз што не кіно, то нейкія супермадэлі граюць, ідэальныя валасы, а не кроплі поту, зубы ажно блішчаць, але выглядае за гэтага дрэнна. Пластыка, у нас несапраўдна, людзі ў сярэднім не такія зусім. Я згодны, але яшчэ і паводзіны на экране. Людзі спрабуюць быць зоркамі блокбастараў у кіно, нават тады, калі не патрэбна. Типу, калі яны павінны быць людзьмі, а калі адзін чалавек будзе так у экране весці сябе, то гэта дзіўна. Ведаеце, са стылістыкай такой ёсць такі нюанс. З любой стылістыкай патрэбна, каб была цэльнасць, то бок, каб у цябе ўсе кавалкі разам выконвалі адну і тую штуку. То бок, калі ў цябе ўсе акторы, ну, жыва граюць, а не як, ну, герой баевікоў, так, типу, крутых нейкіх, лепей версій сябе, лепей версій чалавека, так, то калі адзін грае па аднаму стылю, а другі па-другому, гэта вельмі тузае вока. Лепей альбо адно, альбо другое, і ў выніку, па сутнасці, як бы старая школа, яна была пераможана новай, выключна таму, што проста яе стала больш. Вось і ўсё. Са мной складана глядзець кіно, я каментую. Я, дарэчы, я упершыню у гэтай выходныя паглядзеў «Уладара пярсцёнкаў» Extended Cut. Вось. Я не глядзеў «Уладара пярсцёнкаў», ну, Extended Cut увогуле. І хоць мне і падабалася кіно, але мне кніга заўсёды больш падабалася. Ну, «Уладара пярсцёнкаў» мне кніга больш падабалася, чым кіно. Ну, ўсё роўна. Вось, і кіно я глядзеў некалькі разоў, але я зараз паглядзеў, вось зараз, калі ўжо прайшло, тыпу, да халеры часу, блін, якое кайфовае кіно. Я не чакаў, што мне так спадабаецца. Я так перажываў за персанажаў. Я прям перажываў за персанажаў. Нечакана, ну, прям нечакана, наколькі мне зайшло. Дзякуй вялікі за падпісачку, Саты Токар. Усе часткі, я спадзяюся. Не, ну глядзі, нават першая частка, яна 3:40. Ну, тыпу, 3 гадзіны 40 хвілін. Пакрысе амаль цэлы дзень глядзеў. Фільм цудоўны. Ну, так, я здзівіўся, наколькі мне спадабаўся фільм зараз. Я прапаную табе зараз пачаць шукаць дыханне ў цэнтры Хейвена. Хейвен гэта мы не прытулак, мы прыбежышча перакладаем, так. Альбо, магчыма, кроў на далёкім краі Метропаліса. Справа ў тым, што мы не можам у Метропаліс пралезть, у нас не хапае двайного скока па сценах. Яны найбольш адчувальныя і не так далёка. І таксама, глядзячы на дрэнны стан карабля, нам прыйдзецца яшчэ зайсці ў рознае месца. Удачы табе. Так, дыханне. Дыханне кіруе прыбежышчам і бібліятэкай. Яны назіраюць за раслінамі і назіраюць, каб было дастаткова тлёну.
І так само, як ти, магчыма, заўважыла, расліны выйшлі з-пад кантролю апошнім часам. Ну, гэта мы заўважылі. Просто правяраў PayPal. Я вельмі ўдзячны, што ты правяраў яго тут. Heaven гэта і рай і гавань. Не, у нас, глядзі. Гэта не той Heaven. Ты дадатковую літару Е загугліў. Heaven без І гэта бяспечнае месца, і якое бараніць цябе ад небяспекі. А Heaven з Е, ну і дадатковай, з двума І, просто цудоўнае нейкае месца. Вось, ну, рай, напрыклад. Это два розных слова. Я не ведаю, я, дарэчы, нават не ўпэўнены, як яны вымаўляюцца, у чым розніца вымаўлення. Я іх сам блытаю час ад часу. Вось, Heaven, без І, таму што тады яно было бы напісана Heaven. Так, тут можна наверх пролезці, там дзесьці... Тут, насамрэч, шмат куды можна пайсці. А, тут можна адпачыць, цудоўна. Ліст ад Томо. Так, Самск. Добрыя навіны. Псута альбо разлажэнне не перадаецца. Я амаль упэўнены ў гэтым. Пасля таго, як правёў так шмат часу сярод збіраючых юнітаў Heaven'а, я упэўнена магу сказаць, што калі бы яна перадавалася, я не мог бы напісаць гэтыя словы зараз. Хоць адзін раз мы можам падзякаваць, што сеціва развалілась, што сеціва перастала працаваць, я думаю. З-за таго, што яна патрабуе стары old-fashioned, так. З-за таго, што яна патрабуе старое падключэнне праз дроты, каб перадаваць даныя ад юніта да юніта, мы даволі ў бяспецы ад любога непажаданага распаўсюджвання. Нават кантакт павінен быць бяспечны, пакуль ты будзеш трымаць свае парты закрытымі. І не, пакуль ты не спытаў, я не збіраюся гэта паспрабаваць. На жаль, гэта ўсё, што я магу даведацца ад жывучых на ферме. Яны занадта простыя ў дызайне, каб навучыць мяне чамусьці важнаму. Мне падаецца, гэта з-за іх задачы накарміць падарожнікаў. Не тое, чаго можна губляць увагу, хоць якім выглядам розума. І я не віню іх за гэта. Так, я не вінавачу іх за гэта. Але гэта дакладна не дапамагае майму прагрэсу. Томо. По-моему, Томо дзесьці імя ўзгадвалася. Опа, ты босс? Выглядае як босс, шчыра. Гэта босс. Аўтаматычны збіральшчык. Ага. Ага. Не халеры, ты хуткі. Ага. Шмат рухаў вельмі. О, у мяне каля брамы. О, як мяне неўдала закінула.
Мне патрэбна было, я зразумеў, я буду з'яўляцца на гэтых кропках адпачынку. Мне просто даволі далёка ісці, каб вярнуцца. Ну, прям сур'ёзную колькасць. Так, там унізе я чамусьці прайсці не адолеў. А чаму я не адолеў? Трэба было запомніць і паставіць сабе метку якую. Ну, я дакладна памятаю, што ўнізе я просто не мог гэтага зрабіць. Я дакладна там прайсці не магу, таму гэтага мы нават не будзем спрабаваць. О, я тут не прайду. Адзін спосаб вярнуцца, гэта вось тут. Опс. Мне падаецца, заляцеў, прям заляцеў, не? Не, нормально. Калі я пойду далей уверх, то я выберуся. Короткие лапки мои. Так, трэба зноў да Хейвена дабрацца, але гэта тая яшчэ здачка. А чаму мне часткова... А вось. У меня чамусьці чатка захрасла. Ось, а наконт Олдара Персцёнкаў, вяртаючыся на абмеркаванне яго, карацей, прям кіно, прям кінішча. Я не думаў, што мне спадабаецца. Я глядзеў хутчэй гэта. Мне тэхнічна патрэбна было. Карацей, у меня была тэхнічная неабходнасць паглядзець Олдара Персцёнкаў, і мне патрэбна пераглядзець яго ўсяго. Вось. Доўга тлумачыць, але па сутнасці мне патрэбна адтуль трошкі матэрыялу. Вось. І я, карацей, пераглядаў выключна з гэтай мэтай, каб, ну, просто, ну, пераглядаю, я як бы ўжо глядзеў яго, нічога новага не будзе, я не, ну, нічога ад гэтага не чакаў, але прям захапіла. Я прям здзіўлены. Ці глядзеў паўгольніцкі пераклад? Так, даўно. Тады ж, калі і актуальныя фільмы былі. А што такое? Вось я ніколі не заўважаў гэтай дэталі, што цікава. Так, пачакайце, нам трэба захавацца. Каб я зноў не бегаў гэтую дыстанцыю. Я гэтай дэталі не заўважаў. Ну, ты быў... Можа, я тады не зразумеў жарта. Ну, што канкрэтна пра гэта гаворка. Альбо я проста не памятаю ўжо. Таму што там шмат чаго. Там шмат чаго. Тахіо оверсіраў. Я магу тэлепартавацца, не? Не, я не магу. То бок мне патрэбна абавязкова, каб назіральнік быў, аглядаючы быў на той жа кропцы таксама, каб я мог перанесціся. Ну, згодна з арыганай. Не ждаю просто, каб гэта на запісе заставалася. Ну, все. Так, о, до речі.
А я могу тут проскочыць цікава так. Оп. Опа, контейнер. На той час было смешна, але як чалавек рэдкаснае быдла. Я, тыпу, ну, там па фільмах як бы было бачна, але так, было смешна, але калі чалавек хоць трошкі пра яго даведваешся, ты такі, божухна, божухна. Якая жесть там, а не чалавек. Так, модифікатор. Рука сквапнасці. Модифікатор можна ўсталяваць у цэнтры модыфікацыі. Эфект. Нанесеныя пашкоджанні ворагам падвышаюцца за кожны ўзровень абароны, які Міо ўжо згубіла. Тое, што даю правай рукою, я забіраю усімі астатнімі. Цікава, гэта карысная штука. Так, гэтыя зборшчыкі, яны зусім простенькія, яны не адказваюць нічога. Так, у нас ёсць. А дзе мае рэсурсы паглядзець? У нас кропелек амаль няма, таму мы можам бяспечна гэтага хадзіць боса. Ага, зразумеў. Стараемся. Блин, вось гэты рывок для мяне больш самая вялікая загадка пакуль. Я не вельмі упэўнены, што я з ім павінен рабіць. Таму што, па сутнасці, самае небяспечнае месца тады ў цэнтры. Можа быць, мне варта заўсёды біцца дзесьці з краю. Але калі ён робіць рывок, то ён робіць быццам бы, наколькі я заўважыў, там не проста літара U такая ангельская, то бок ён робіць дугу уніз праз цэнтр. Ён быццам бы пролятае далей. Вось у чым небяспечнасць. То бок ён быццам бы ляціць амаль да канца, і там я, можа быць, нават не знайду месца, дзе схавацца ад атакі гэтай. Трэба зразумець. У ідэале, канешне, пад яго бегчы, але там просто калі ты далёка, ты просто не паспееш. Вертыкальная атака. Так, вось гэтую атаку, дарэчы, пад яе прасцей проста зайсці, я так зразумеў. Вось так лепей. І вось тут я не паспеў. Так, вось ад гэта такі прасцей просто набегчы на яго. О! Ага, двойны скок. А гэта свет увогуле штучна створаны ці натуральны? Гэта касмічны карабель, які быў зроблены кімсьці. Мы не ведаем нічога пра таго, хто яго стварыў, але мы ведаем пра вось гэтых андроідаў, якія спрабуюць падтрымаць гэты карабель. Мы прачнуліся ўжо ў момант, калі карабель у поўным заняпадзе. Штосьці здарылася. Мы не ведаем нідзе, ні мэта нашага падарожжа. Мы толькі ведаем пра сістэмы карабля і тое, што яны спрабуюць зараз выжыць і прывесці сябе ў парадак. Вось што мы ведаем. Вось, а так ён штучны. То бок гэта ўсё навокал літаральна проста сістэмы, якія павінны былі падтрымліваць карабель. Там гаворыцца пра падарожнікаў. Я так разумею, калі пра падарожнікі гэта людзі, то гэта мае сэнс. Але, зноў жа, я пакуль яшчэ не да канца ўпэўнены, таму што падарожнікі гэта можа быць што заўгодна.
Па мне так гучыць, што падарожнікі гэта тыпу людзей, альбо нейкая раса, якая гэта іх зрабіла. Пра гэта дакладна нам не кажуць. Вот мы, ну, я просто не магу сказаць нічого. Нічога. Так. Па сутнасці, мне падаецца, там патрэбна проста падскокваць. Калі дуга робіцца, двойны скок — гэта адзіны спосаб вырашаць гэта. Ага. Вось гэта рывок. Рывок быў. Рывок пакуль самая асноўная праблема. Я, па сутнасці, за яго паміраю. Ну добра, нам тады вось гэтага ворана біць. Ён, дарэчы, называецца не тыпу, як пугала, так? Ён літаральна называецца воран. А ў ангельскай пугала гучыць як scarecrow, то бок, ну, па тыпу штука, якая адпужвае воранаў. Вось, толькі вось ён не адпужвае воранаў, ён тыпу воран. Гэта цікава. Блин, двойны скок патрэбны быў. Ай-яй. Блин, это было не то. Я зараз вучуся перамагчы вось гэты рывок яго, таму што рывок пакуль усё яшчэ праблема. Але з іншага боку ўжо разабраліся амаль з усім мувсетам. І гарлапаніць, ну вось гэта так. Крычыць ён на мяне. Так. Ну, чаму не дацягваюцца? Ну, што за халера? Долетала ж раней. Блин, вот эта атака. Я продёбался, конечно. Давайте, накидаем. Добре, можна було б змінити і бачити здоров'я. До 3 разів я не робочий не робить ніколи. О, блін, десь пиражу. Ай-яй-яй, подловил меня. Перемогли. Што цікава, у гэтага юніта бачна, што і пашкоджана... Ён, па сутнасці, аўтаматычны прыбіральшчык, там у яго было напісана. Але скрозь яго пролезла дрэва і
Там узгадывалася пра нейкае як мясцовае псута, скажем так, мясцовае пашкоджанне нейкае. Опа, Самск. І Тома тут і тут няма. І гэта не дзіўна. Дарэчы, вось зараз я зразумеў, чаму мне Томо імя знаёма. Нас адправілі там унутры гэтай трубы знаходзіцца Самск. І Самск адправіў, шукае свайго сябра Томо. І дзённік Тома мы знайшлі. Тома займаўся альбо займалася даследаваннямі якраз такі ў розных месцах карабля, каб разабрацца з нейкай псутай. Атрутай, можна сказаць, нават якая распаўсюджваецца і лезе па сістэме. Тома і тут няма. Так. У іх ніколі не было добрай нагоды, каб прыйсці ў Хейвен у першую чаргу ўвогуле. Іх задача была ў першую чаргу, каб дапамагаць падарожнікам у метропалісе. Каб яны адчувалі сябе утульна навокал нас машын, быць іх сябрам. Тома гэта па сутнасці сябар падарожнікаў, гэта людзі, падарожнікі гэта людзі. Ну, альбо штосьці арганічнае, не машыны. У любым выпадку нам трэба паглядзець дзесьці яшчэ. Прыходзь сюды, і у мяне кое-што... Падайдзі сюды, у мяне ёсць кое-чаго, што можа дапамагчы табе даследаваць гэтую мясцовасць. Ну, навокал гэтых раслін. Мне падабаецца, як выглядае гульня, але не падабаецца саундтрэк. Дзіўна, мне падабаецца... Ну, мне вось візуальна, аўдыяльна прям кайфовенька. Гэта сусвет, гэта архів самого жыцця. Ага, не, ну гэта я ведаў. О, мне далі двойны... Зразумеў. Яна трымае ўспаміны зямлі, якая даўно знікла. Яны, па сутнасці, спрабуюць проста з'ехаць. Шукаюць новую планету. Падарожнікі і перліны. Яны толькі сейфкіперс, тыя, хто, па сутнасці, ну, карцей прыглядаюць. Ніводнае жыццё не важней за іншае. Или там дзесьці фраза была, я яе просто пропусціў, таму што і так шмат чаго адбывалася. Вось, мне зараз з'явілася двое, ну, можна 2 разы выпускаць. 2 разы можна выпускаць свае шчупальцы гэтыя падчас паркуру. Зараз я трошки больш зручна перасяду. Так, я вярнуўся, я прасеў. Зараз яшчэ вады сабе пабліжэй пастаўлю. Оп. Так, зараз тут дастава, мне прыйдзецца дайсці на пару хвілінак, зараз вярнуся. Пастаўлю нас на перапынак. І яшчэ рэкламны блок уключу, зараз буду.
Так, я вярнуўся. Там просто дастава была і вельмі неўдалы момант, калі яшчэ і каты елі, і карацей ўсё. Вельмі не своечасова. Так, добренька. Мы атрымалі сабе здольнасць скакаць 2 разы, а гэта значыць, што мы можам забрацца ў новае месца. Адзінае, так, гэта атрымліваецца вось тут. Тут я долеў без гэтай здольнасці забрацца. Але далей яшчэ будзе, я ўпэўнены. І дзесьці яшчэ мы бачылі такое жа. Прям неабходнасць скарыстацца. Так. Правал уніз. А чаму ён? Тут рыўком патрэбна было, так? То бок, калі бы я меў... А, унізе мне абавязкова было бы праходзіць? Мне падаецца, не абавязкова. Цікава. Мы можам прайсці наверх далей і даследаваць тую частку. Альбо. Не, я думаю, мы пойдем вот сюды, гэта ў першую чаргу, а потом мы будем разбираться. Так, тут заблокавана. І хутчэй за ўсё, пакуль я не разбяруся з раслінкамі, альбо не знайду спосаба іх знішчаць, я нічога зрабіць не змагу. Так, там улева не? Мне падаецца, нешта ёсць. А, я так сюды і прыйшоў першы раз. Олантей. Вітаю ў Хейвене. Альбо... Гэта як мінімум тое, што я хацеў бы сказаць, але месца насамрэч вельмі небяспечнае з таго момента, як гэтая вада запаланела ўсё. Калі ты плануеш ісці глыбей, калі ласка, вазьмі гэтыя кампаненты з сабою. Таксама можа дапамагчы табе з ремонтам, коль ты тут. Добра. Дзякуй. Старое ядро. Я ж... У сэнсе, куды мне двойны скок мознік? Давайте-ка накры трошки скарыстаем. Тут есть некий подъем вверх. Просто смейте. До речі. Тут есть подъем. Як темно стало. Целія. Я чакаю свайго кампаньёна Алісу. Яна пайшла на іншы бок гэтага возера. Але яна не вярнулася. Ноч ніколі там не спыняецца. Расліны працягваюць расці, ўсё неправільна. Я нават чуў, што яны з'ядаюць нашы ядра. Яна павінна быць так напужана. Як бы я хацеў, каб я мог лётаць так же сама, як яна. Каб яна не была ў адзіноце. Лётаць. Атрымліваецца, мне патрэбна знайсці шлях, ну, абысці гэта. Можна ўверх пайсці, можна ўніз пайсці. Унізе тут і ёсць гэтая вада дзіўная. Есть. Опа, ты кто? Ты можешь оттуда вывалиться? Не. Ладно. Я не могу дапамагчы яму, я не могу яго вызваліць оттуда. Оу. Не падабаецца. Ну. І помер.
111 кропелек. Это повинно быть все больше и больше. Не? Ну, насамрэч, тут запаўняцца і запаўняцца яшчэ гэтаму возеру. Сажалцы гэтай. Куды я яшчэ? Я магу зноў жа пахадзіць туды. Над вадою я не пралячу, мне патрэбна нейкі спосаб. Я бачу шлях уніз управа і ўсё па сутнасці, так? Метрополіс для мяне зачынены, таму што я па сутнасці не магу... Мне патрэбна скакаць па сценах. Но атрымліваецца толькі Хэвен і застаецца даследаваць. Зараз. Оп. Не, все, в порядку. Оу. Было дивно. Они там просто взяли да сожрали. Ну и тут я не проскочу. Это кропелек копится литерально на одно здоровье. Трэба, можа быць, змяніць білд, каб мне больш кропелек прылятала. Блин. О, крышталізаваць можна, але мы гэтага рабіць зараз не будем. Блин. Ай-яй. Я вось эту штуку хотел собрать. Что я там собрал у выніку? Да ё-моё. Просто мне только одно пошкоджение можно атрымаць себе и все. А, не, почекайте-ка, я собрал. Чтобы я там не собрал. Что я собрал? Ляпшанне нейкае. Глич трейл. Пакідае за собой след, які пашкоджвае ворагаў пасля таго, як вы выкарыстоўваеце рывок на любой цэлі. Па сутнасці, вось оно і у гэтым і сэнс, так. Вось тое, што мы атрымалі. Гэта, я спадзяюся, скарот? Угу. Падаецца, што так. Ну, ён павінен быць скаротам. Оу, яны мяне забілі. Цудоўна. Чамусьці я спадзяваўся, што гэтая чаша мяне абароніць ад атак, пакуль я лечуся. Я не ведаю чаму. Ніколі гульня мне пра гэта не казала, і гэта не павінна было так працаваць, але не. Праверыў. А ліфт я скарыстаць. Ліфту ўсё яшчэ нешта перашкаджае. Зразумеў.
Блін, далеко тупать. Я сабе там 10... Я спадзяюся, там 10 скарот я сабе адчыніў, проста не зразумеў, пакуль куды ён вядзе, як мне да яго дабрацца, калі гэта скарот. Я сабе па сутнасці разбіў дзесьці уніз гэта самае. Дрэва нейкае. Можа вось тут дзесьці? Ну, давайте в любом выпадку придется обыходить, мне подается, выбору мне не той подшмат. Зараз, может быть, яшчэ один перапынак придется ладить. Поснедать. Отчепились. Так. Угу. Бежим просто от них. Оу. Так, будет бойка. Блин, будет складаная бойка. Я не могу нейкім чынам сабе яшчэ... Ну, одно здароўе было бы прям цудоўна зараз атрымаць, таму што становіцца ўсё складаней. Зараз паглядзім. Пам-пам-пам-пам-пам. Што гэта такое? А, ну гэта вось дадатковы рывок у нас, які ёсць. Мне просто цікава. Як? А як? А што мне рабіць-то? Літаральна вось простой пакой прайсці, і мы тады сабе атрымаем скарот. Вельмі файны. Мне не хапае для паляпшэння 50 кропелек, па сутнасці. Давайте скарыстаемся, зараз зробім перапынак. Я здабуду літаральна, я пойду спецыяльна здабываць 50 кропелек, і потым просто адчыню сабе дадатковы слот на здароўе. Таму што мне літаральна аднаго кавалка не хапае, які я магу просто набыць у краме. Зараз перапынак, вярнуўся літаральна праз 5 хвілін. Паснедаю.
Я вернуўся. Я зараз атрымаў адкрыццё для сябе, новая інфармацыя. Калі я ўключаю рэкламу, я па сутнасці гэта раблю для таго, каб адключаць прыролы. То бок гэта рэклама, якую людзі атрымліваюць, калі заходзяць на стрым. Я вельмі не люблю, калі рэклама такая, прырываючая, і тым больш ты хацеў зайсці і даведацца, што адбываецца. Вось, а насамрэч ты заходзіш, табе проста рэкламу паказваюць. Пасля гэтага стрым глядзець не настолькі хочацца, так? Вось. І я не ведаў, я думаў, што я магу па сутнасці, кожны раз, калі я запускаю рэкламу, мне даюць, уключаецца таймер, які дадаткова там накапліваецца, можна па 5 хвілін, можна па 30 секунд даваць рэкламу, там па 1 хвіліне, то бок, вось такое прыкладна. Я быў упэўнены, што калі я запускаю самыя длинныя блокі, калі іду на перапынак, я запускаю самыя длинныя блокі па 3 хвіліны. Вось. Я быў упэўнены, што калі запусціць некалькі такіх блокаў разам, то бок па сутнасці ў пачатку стрима, напрыклад, 9 хвілін проста паказваць рэкламу, то я на амаль увесь стрым адключу сабе прыролы. Не, гэта так не працуе. Справа ў тым, што яно максімальны таймер, які я магу сабе набіць на рэкламе, гэта гадзіна. То бок, калі бы я рабіў гэта, мае сэнс рабіць больш кароткія перапынкі. Калі бы я прям полностью хацеў, калі б маёй мэтай было бы прям увесь стрым закрыць гэтым самым, полностью пазбавіць рэкламы на прыролах, вось, то мне не мае сэнсу запускаць кожную гадзіну, мне лепей рабіць больш кароткія перапынкі, каб я, на больш час мы не ўходзілі на перапынак. Вось, рабіць, напрыклад, па 30 секунд там проста часцей. Это мае больш сэнсу. І в залежнасці ад таго, які стыль у мяне, то бок, можа быць, раз у 20 хвілін там хвілінны перапынак рабіць. Опс. Так. Зараз бачу паведамленне, толькі не магу адказаць. Паркур. У мяне прыролы так трапляюць заўсёды непрыемна. Ці нешта цікавае якраз адбываецца, ці ты нешта спытаў, і табе якраз пачалі адказваць, і тут яно. Гэта не зусім прырол, то бок табе прырол паказваецца выключна ў пачатку стрыма. То бок, калі ты толькі заходзіш, і ён таму называецца прырол. Вось, ёсць проста рэкламы, якія... Ёсць проста рэклама, і некаторыя стрімеры ставяць аўтаматычны прымальнік рашэння. Там, крацей, як бы так гэта патлумачыць? Можна паставіць сабе, альбо вы рукамі кантралюеце ўсю рэкламу, то бок, па сутнасці, вы адключаеце яе, і толькі калі вы скажаце, толькі тады яна запусціцца.
Альбо вы ставіце гэта на аўтаматычны запуск, то бок рэклама запускаецца па вашаму раскладу, які вы ставіце, альбо па раскладу Твіча. Twitch сам можа за вас прымаць рашэнне, калі самы лепшы эфектыўны момант запусціць табе рэкламны блок. Вось, ён не кантраляваны тады атрымліваецца абсалютна. Я хацеў бы пазбавіцца поўнасцю ад рэкламы, прям поўнасцю яе прыбраць, але гэта, на жаль, немагчыма. Вось, то бок у мяне адзіная рэклама, якая ўключана, гэта прыролы ў пачатку стрыма, калі вы заходзіце на стрым. І шчыра, ну, рэклама яна ж не прыносіць, там, яна там смешная колькасць прыносіць, просто ні аб чым. Я бы нават не ўлічваў гэта. Вось, а пры гэтым прырол у пачатку стрыма ён больш перашкаджае. То бок, так што самы аптымальны варыянт гэта рукамі ставіць, мне падаецца, перапынак і прям адбіваць неяк на стрыме, што ты на перапынку. Вось, то бок, зараз будзе рэклама, і зараз я ні на што адказваць не буду, мы, можа быць, у чацікі просто будзем сядзець. Орыган это замест прыролаў праца. Ну вось хрень поўная, не падабаецца. Трэба адмяніць. Блін. Ай-яй-яй, і там ён зараз так дрэнна сядзіць. Ён зараз мяне заб'е просто таму, што я не бачу яго. Блін. Ну, я ж казаў. Абсалютна абсурдна трошкі месца. А, правильно, гэты шчэл мне не праблема. Я ж магу пайсці далей, просто мне там бойка будзе складаная наперадзе. Блін, а яны складаныя нейкія. Просто дагэтуль ніводны босс не быў такім напружваючым, як гэтыя. А калі нават босс напружваючы, ты хаця б палячыцца можаш перад ім там, ну, нешта нармальна. Пабавіць час. Давайте паспрабуем зараз управа-ўніз схадзіць, паглядзець. Потому што, можа быць, з новымі здольнасцямі... О, дарэчы, мне хапае. Мне хапае на паляпшэнне. Зараз ім скарыстаюся. Ну, навошта працу прыдумалі? Так сам не падабаецца. Можна без. Цэнтр мадыфікацыі. А, не, пачакайце-ка, гэта не ў цэнтры мадыфікацыі, гэта набыць патрэбна. Просто такое часта адбываецца менавіта на пачатку, калі ты толькі прыйшоў і крышачку пасядзеў. Рэклама паказвае не адразу, яна нібытам чакае самага дрэннага моманту. А у мяне такога не было ніколі. Я нават не сустракаў такога. У мяне звычайна, калі рэклама адбываецца, я вось літаральна ціскаю на стрымера і ўсё, і мне рэклама паказваецца. Это вось тут я хацеў спусціцца, так. Зараз новымі здольнасцямі гэта можа трохі па-іншаму выглядаць. Я ўжо ведаю, што я магу тут выбірацца наверх. Я, па сутнасці, проста сабе скароты адчыніў там далей. Але я зараз хацеў даведацца, што ўвогуле можна знайсці. Можа быць, тут было штосьці, што я не бачыў. Альбо не мог дабрацца. Ведаеце, калі новыя здольнасці адчыняюцца? Ай, блин, не заўважу тебя. Так. Амаль перагарнуў сабе ўсё. За дротаў. Ненавіджу гэтыя дроты, яны паўсюль просто. Зараз. Але зарплату пакінуць. Ну, ідэальны ж варыянт. Мы ж не пытаем шмат, правильно? Усяго-то пакінуць зарплату і прыбраць працу. І ўвогуле, хто прыдумаў гэтую інфляцыю, а? Што за халера?
Каму яна патрэбна? Можна прыбраць яшчэ інфляцыю? Ласочка. Блин. А тут нідзе прячацца паблізу нельга? Там наверсе дзесьці можна. Давайте наверх, можа, сходзім. Трэба прыбраць паведамленькі, перашкаджаюць. Ну ладно, я до верха доберуся і потім приберу. Ось тут доремонтуватися можна. І зараз я свої повідомленьки приберу. Кажучи, Єд бере нашу працю, хай забирає, але грошики хай покине. Ех, каб гэта так працавало. Уявіце сабе, што ну, мы дасягнем пэўнага моманту такога ўзроўня развіцця, што па сутнасці вучыцца чамусьці новаму стане бессэнсоўна. Ну, типу, просто тому, что вы уже не будете поспевать, что бы вы ни робили, вы будете не поспевать за трендом. Блин, а что? А чему я не могу? Мне подается, не могу я забраться назад, так? Мне придется обыходить. Я ў сэнсе таго, што, напрыклад, калі вы працавалі кімсьці, так, там, не ведаю, што-небудзь, якая-небудзь, любая праца. Потым з'явілася новая тэхналогія, якая, па сутнасці, прыбірае вашу працу як факт, так? Для гэтага, для таго, каб заставацца на рынке працы, вам патрэбна вывучыць нешта новае, так? Вы вывучылі нешта новае, і як толькі... Блин, у мяне ў твар прилетела. Як толькі вы вывучылі нешта новае, адразу ж і гэтую вашу новую працу ўжо прыбралі. І ў выніку вы ў коле, у якім, у прынцыпе, бессэнсоўна вучыць штосьці новае. Блин, зваліўся. Блин, зачепіўся за столь зараз. Так. А тут няма ні халеры, на халеры я сюди лез. А ё-моё. Лухтанейка. Больш творчасць, у творчасці ўсё сойдзе, верагодна, у такім выпадку. Дык справа ў тым, што творчасць не... Праблема з творчасцю, што каб творчасць жыла, так, то ёй патрэбны людзі, якіх ёсць грошы, каб патраціць на гэтую творчасць. То есть такая вось хрень як бы атрымліваецца. То бок, па сутнасці, вам патрэбна праслойка людзей, якая гатовая плаціць, якая не вырашае праблему свайго выжывання зараз, таму што чалавек, які выжывае, не спрабуе вырашаць праблему творчасці альбо нейк. Баўля не бавіць час усе жадаюць, просто што калі яны могуць дазволіць сабе гэта. І ў выніку атрымліваецца ў творчасць усё сыдзе, гэта, канешне, пазітыўна. Але, верагодна, толькі ў тым выпадку, калі ўсё яшчэ існуе праслойка, якая зарабляе столькі, што гатовы, ну, як гэта, паглынаць гэты контент, які робіцца. Глядзець яго там, набываць малюнкі і гэтак далей. А калі ў людзей не будзе хапаць на гэта грошай, то толькі не кажыце мне, зноў я сябе закрыў. Блін, я зноў па колу прыйдзецца хадзіць, а ё-моё. Некі падстаўляе мне гэтае месца, яно мяне ловіць кожны раз на адным і тым жа. Зараз мы па колу пайшлі, чат. Нам прыйдзецца яшчэ раз колу набіць. На метафоры фантазію адпраўляецца колькі у нас? 10 000, дзякуй вялікі. Творчы чалавек у любым выпадку будзе шанавацца больш. Так, і гэта не ў гэтым пытанні. Тут пытанне хутчэй, што калі працу... Я не вельмі клапачуся за працу мастакоў.
Она прям знікне. Ну, там, абсолютно. І што чалавека можна замяніць. Просто хутчэй за ўсё трансфармуе, ну, ўжо зараз, в прынцыпе, трансфармуецца падыход працы. Таму што тыя, хто робяць у вялікай колькасці там рознае, тыпу кіно там іншае, яны спрабуюць сэканоміць на сваіх коштах, і таму яны выкарыстоўваюць чыішку, так? Але пакуль не ведаюць, як бы так зрабіць гэта, ім прадаюць ідэю таннага, ну, таннай прадукцыі, што ім вельмі проста прадаць як ідэю. Вось, пра якасць яны пакуль не думаюць, але залежыць, конечно, ўсё ад іншых людзей. Так, яшчэ одну штуку мы адкрылі. В сутнасці, я мог бы схадзіць сюды. О, блин, упал. Што рабіць, калі сябру Ленота купляць працэсар? А табе гэта навошта? Калі сябру Ленота, так гэта ж праблема сябра. Я нешта не разумею. І вітаю, каліпа. Зноў жа, зараз і толькі перапрацоўвае тое, што ўжо існуе, яно не робіць нешта новае. Ну, гэта праўда, так. Яно робіць мінімальна новае. Ну, типу, мінімальна гэта рэкампіляцыю таго, што існуе. Ага. Якая прыгожая хрень. Які у тебя атаки-то есть? Так. А, не поспел. Ай-яй-яй. Перемогли. Не чакаў. Библиотекарь Ники. Персональный ассистент. Mios Property. Ён належыць нам? Это наш ассистент? Дзякую галасам. Это было цямней, чым усё, што я мог сабе ўявіць. Расліны тут насамрэч сталі гратэскнымі. Дзякуй вялікі за выратаванне мяне. Я вінны табе і зраблю ўсё магчымае, каб дапамагчы табе. Я перайду ў Nexus. Дай-ка мне яшчэ некалькі момантаў, каб рэкалібравацца. Бляха, як гэта мяне забіла. Ну вось я рэкалібраваў сам сябе у твар. Што інфармацыйнае поле вакол нас напоўнілася высерамішэй, гэта ўсё яшчэ непрыемна. Ну, я з гэтым поўнасцю згодны. На мой погляд, гэта я кажу як чалавек, у якога гэта самая аватарка шыічная. Тыпу, гэта было танна і проста. Вось і ўсё. Але гэта праблема, я лічу, што шыі не павінна быць у мастацтве. Не тое месца, дзе яна павінна быць. Не тое месца прымянення, не тое месца, дзе яго карыстаць. Тут яно толькі, ну, у гэтым толькі перашкаджае. Ось.
Дарэчы, я ўжо казаў, але калі у мастак і у вас ёсць магчымасць, час і жаданне не за бясплатна, далёка не за бясплатна, парабіць у комік-стылі мне дапамагчы з прасоўваннем канала, з прапрацоўкай візуальнага стыля і карацей, такое доўгае супрацоўніцтва, то я буду вельмі ўдзячны. Можам, пішыце мне на пошту. Можете пісаць тут у чаце, можете пісаць на пошту, дзе вам зручней. Карацей, пішыце мне, пішыце на твічы. Знойдземся, прапрацуем, таму што гэтага ката ўжо даўно патрэбна было. Я літаральна яго зрабіў на першы там, ну, праз некалькі месяцаў я яго змяню, калі знайду каму. 2 гады гэта ўжо цягнецца. Гэта я лянотны. Амаль упаў. Я зараз жадаю дабрацца да такога ж месца, дзе мы боса гэтага білі. Просто выключна для таго, каб... блін. Не ўдала. Яно выглядае так, што быццам бы там ёсць вось што я заўважыў. Доступ да авіарыяў. Я дзесьці бачыў гэта. У мяне дзесьці гэты доступ пытала. Усім юнітам у Хевіне. Авіарыс паспарту. Так, усім юнітам Хевіна. Пакуль мы не... З-за таго, што не чакаецца ніякіх птушак да таго моманту, пакуль мы не дабяремся да абяцанай Promised Land, гэта зямля абетаваная. Вось гэта. Да абетаванай зямлі можете спакойна хаваць сябе ў авіярыі, калі вы выканаеце задачу і вам патрэбны адпачынак. Зразумеў. О, блин. І помер я, так? Не помер. Але я зараз помру, хутчэй за ўсё. Уф. Лячэнне мне не чакаецца, так? Лячэнне не будзе, пакуль я наверх там прям не залезу. Трэба вельмі асцярожна туды дабрацца. Альбо дабрацца да Нексуса, што ў адваротны бок, па сутнасці, проста. Давайте до Нексуса. Не, гэта тупик. Так, гэта ж тупик, правильно? Не, я не агледзеў гэта. Невядомы аб'ект. О, яшчэ трошки паляпшэння здароўя. Прынамсі, шыі-муцікі ў кінотэатрах праваліліся, верагодна, чалавецтва яшчэ не зусім страшна. Я не магу сабе уявіць, што контент даўжэй, можа быць, шыі стане там прям лепей, і людзі ў выніку скажуць, што не, лепей шыі, там будзе нейкае, але на данным этапе гэта яно настолькі, як ідэальнае слово, якім яго называюць, слоп. Гэта выглядае дрэнна, гэта выглядае неякасна, гэта заўважна. Гэта заўважна, гэта хутчэй, гэта паказчык таннасці і, такое, несур'ёзнасці. Бо калі ты ставішся да чагосьці сур'ёзна, ты шыішку выкарыстоўваць не будзеш. Вось, дарэчы, гэта моя праблема на маім жа канале.
Это ўжо дастаткова доўга займае па часе, каб я да гэтага сур'ёзна не ставіўся. Так, гэты чел нам не толькі крышталізуе, так? Давайте крышталізуем, чаму не. Але шыі кнігі прадаюцца. Некаторыя бацькі ставяць сваім дзецям генераваныя шыі мульцікі на ютубе. Ну, я віншую гэтых бацькоў. Просто як толькі становіцца праблема шыі, што як толькі ты даведваешся, што гэта шыі, ты ніколі не рэагуеш такі: о, чаму рэальна? Я толькі што праглядзеў тое, што ты думаў, што гэта рэальна, ну тыпу, што там, не ведаю, што гэта людзі рабілі, што гэта, ведаеце, з ролікамі хутчэй у тым же тыктоку, напрыклад, альбо дзе у рылсах, альбо ў шорцах. Калі вы бачыце відос і потым разумееце, што гэта згенераваны ролик, вы не рэагуеце такія: о, круто, я толькі што паглядзеў ролик, як кот скоча на люстру, і гэта быў рэальны кот, божух нам, я перажываў за неіснуючага кота. Вы не рэагуеце такія: о, як же круто мяне падманулі. Ніхто не рэагуе. Людзі не любяць, калі іх падманваюць. Таму, я думаю, для шыі вельмі важная штука для шыі гэта тое, каб на шыі была паметка, што гэта шыі. Ну, тыпу, каб гэта было не абавязкова відавочна візуальна, але каб ты ведаў, што ты еш, ну, спажываеш. Тыпу, візуальна. Таму што калі ты спажываеш, ты думаеш, што гэта рэальны арыгінальны контент, а потом вызначаецца, што не, то цябе падманулі. Адчуванне падмана, ведаеце? Вось у гэтым праблема асноўная. Мне падаецца, вельмі важная штука, гэта зараз нічаго не хапае, гэта інструменты, які дазволіў бы дакладна сказаць, што штосьці з'яўляецца шыішкай, штосьці не. Тут хутчэй пытанне ў тым, што бацькі у прынцыпе не цікавяцца тым, што спажываюць іх дзеці. Гэта праўда. Вось гэта увогуле вельмі гіганцкая праблема, скажу так, бацькоў па ўсяму сусвету, таму што бацькі часта аутсорсят вырошчванне сваіх дзяцей. Типу, перадаюць гэта камусьці яшчэ. Дзяржаве, настаўнікам, тэлевізару, інтэрнету, чаму заўгодна. Типу, таму што просто, бавіць час і бавіць час. Галовы не дурыць. Гэта, гэта вельмі проста. Гэта проста рашэнне, а мы людзі як істоты, мы істоты простыя, мы жадаем нейкіх простых рашэнняў. Вось, з-за таго, што гэта проста рашэнне, яно не, проста рашэнне не заўсёды правільна. Яны сапсавалі нават відэа з каточкамі. Так, я ўвогуле зараз да любога контента я стаўлюся як да згенераванага. То бок, мне прыходзіцца, каб мець фільтр, мне прыходзіцца ўсё ўспрымаць праз фільтр таго, не задавацца пытаннем шыі альбо не шыі. Я такі: дакажы, што не шыі. Мне прыходзіцца ставіцца, таму што такі вось, сусвет у нас. Мяне да гэтага часу абурае рэжысоры, проста генератар гаўна за кошт прыродных рэсурсаў. Наконт прыродных рэсурсаў, я думаю, што колькасць скарыстаных рэсурсаў шыішкай значна больш, чым ад яе карысці. І таму альбо гэтая штука знойдзе сабе прымяненне, якое рэальна будзе прымяненне, замест таго, каб проста смешныя відосікі генераваць. Таму што я ўпэўнены, маё меркаванне, вельмі хутка гэтая штука, калі яна дасягне свайго ліміта, людзі нагуляюцца з гэтай штукай. Вось, пойдзе адваротная хрень, альбо знойдзецца спосаб, як гэта зрабіць танней, альбо калі гэтыя штукі стануць на самаакупаемасць, проста пытанне на самаакупаемасці. Вось, і тады ўсё, гэта проста пузырём, бурбулкай называюць шыішнай, так? Але я не думаю, што ён прям лопне, я не ўпэўнены. Шыішка застанецца, вось, не знікне як клас, просто што я думаю, што грашовае пытанне стане зусім іншае. Тыпу, ты жадаеш сабе там штуку простенькую нагенераваць у чата GPT, заплаці там $50 на промпт один. Вось такое прыкладна. Я вось такого бы чакаў.
Вельмі дарагія падпіскі. То па сутнасці зараз яно займае гіганцкую долю, ну пачынае расці і займаць усё большы кошт на рынку, пралазіць ва ўсе кампаніі, а потым пойдзе адваротны эфект, калі яно стане не па кішэнях большасці і кампаній, і простых карыстачоў. То бок гэта па сутнасці зараз просто момант агрэсіўнай экспансіі на рынок. Вось. Калі штосьці выкідваецца на рынок, яно спрабуе быць максімальна карыснай альтэрнатывай і заяўляць аб сабе як самай карыснай рэчы ўвогуле. Вось прыкладна так. Праблема ў тым, што шэй контент не ведаю нават. Ну, не разумею, пра што ты Пурбай, я зараз просто увесь каментар читаць не буду, так? Ну, доўгі просто. Я разумею, пра што ты, і я згодны, але тут, на жаль, толькі час пакажа. Самы правільны падыход гэта сачыце, што проста дзеці глядяць. Ну, типу, показывайте розніцу, не давайте па-першае, не лічыце дзяцей за тупых, так, а па-другое, давайте альтэрнатывы. Так? Не трэба меркаванне свайго нават наверх дадаваць. Типу, вось гэта добра, вось гэта дрэнна. Вы можете просто даваць альтэрнатывы і паказваць, зрабіць так, каб ураўнаважыць. То бок, калі ёсць такі контент, то прыкладна столькі ж павінна быць іншага, так? І дзіцёнак ўжо сам вырашыць, што яму цікавей. Яму можа падабацца штосьці больш, чым іншае. І ён ужо сам сфармуе сваё меркаванне. То бок, калі у цябе 50 на 50, альбо там, ну, у роўных мерах, на вагах аднолькавая колькасць, а не просто толькі адно нейкага аднаго тыпу, то будзе з чаго абіраць. Гэта развівае. Гэта развівае нас тое, што адрозніваецца. Штосьці новае. Штосьці, што не было дагэтуль. Альбо штосьці, што не паўтараецца. То бок адсутнасць паттерна аднолькавага прымушае мозг думаць. І ён якраз такі дае, калі ты ведаеш, у чым твае опцыі, то ты можаш рабіць свой выбар. Калі опцыі табе не прадстаўляюцца, выбар ніякага не робіцца, выбар робяць за цябе. Вось у гэтым праблема. А яшчэ ў дзяцей павінен быць дыялог з бацькамі, каб дапамагчы дзецям адрозніваць рэальнасць ад нерэальнасці. Так, вось таму я і кажу, вельмі важны момант для шыі гэта ведаць, што ты зараз бачыш шыі. Гэта прям вельмі важна. Я не ведаю, я разумею, што шмат хто не зацікаўлены, каб людзі зараз адрознівалі рэальнасць ад шыі, якраз такі на гэта яны мэты накіроўваюцца, і так гэта працуе, і, на жаль, падмануць вельмі лёгка, ну, у некаторых выпадках. Вось, асабіста у сферы контента, типу онлайн-контента, у якім, па сутнасці, як бы больше з чаго робіцца, яно і да шыі. Мэта была, ну, пэўнай фантазіі, скажем так. То бок гэта выдаць нешта нерэальнае за рэальнае. І гэта было намаганне чалавецтва, ну, доўгае, вельмі доўгае, а шыішка просто на гэтым, ну, паразітуе, па сутнасці. То бок вось гэта тое, што ты не бачыш, ну, як бы, зараз, тое, што не з'яўляецца рэальнасцю, выдаваць за рэальнасць і проста з-за вось гэтага жадання і таго, як індустрыя гэта пабудавана, якія чаканні ад яе, шышка ў выніку пераўтварае тое, што нават яно з самага пачатку нерэальнае. Тыпу, яно ніколі ні на якім этапе не існавала, акрамя таго, што было проста выдана табе як результат. Ось, вельмі хацелася б, каб можна было заўсёды ведаць, што о, гэта шэй-контент. Типу, вось бачыце, вось гэтая штука шыічная. І ты такі, окей, ну тады гэта не цікава, тады ты ведаеш, што цябе падманваюць. Але любое кіно спрабуе падмануць гледача ў тое, каб ён паверыў, што тое, што ён бачыць на экране, гэта праўда. І вось тут як бы узнікае канфлікт пэўны, таму што яно і так нерэальнае было, але хаця бы яно было пабудавана на рэальных блоках. А тут атрымліваецца ўвогуле фантазія поўная. Абсалютна адарваная. Я памятаю, яшчэ гадоў 10 таму, 10 плюс гадоў таму чула гісторыю, дзе дзіця выкінуў у акно кацяня, таму што праз гульні думаў, што ён уваскрэсне. Ну, гэта, мне падаецца, якраз такі нейкі... Гэта трохі дзіўна, ну, тыпу, як факт.
Я думаю, што ў гэтай гісторыі там значна больш кавалкаў, чым проста вось так. Ну, прям цікава, як гэта адбылося і якая ў гісторыя ў гэтага была. Але час ад часу большасць такіх гісторый, ну, вось такіх вось прям гісторый, большасць з іх, блин, рэальна выдуманая. Ну, тыпу, за гэта ненавіджу інтэрнэт. Таму што людзі проста прыдумваюць гісторыі і ствараюць паніку нават да інтэрнэта. Абсалютна абсурдныя штукі, абсалютна абсурднае тлумачэнне да таго, што рэальна адбываецца, проста таму, што камусьці цікава канкрэтна толькі адзін бок гэтага, каб навесці паніку, ну, на штосьці, напрыклад. Прыдумваюць абсалютна абсурдныя рэчы. Дзеці разбяруцца, вось пажылыя бацькі. Ну, пажылыя бацькі як ёсць. Ну, тыпу, гэта як ёсць. Гэта был Дашай, але гэта яскравы прыклад адсутнасці ўдзелу бацькоў у жыцці дзіця. Ну вось мне цікава, ці праўда гэта гісторыя, таму што калі праўда, то цікава ўсе кавалкі яе, не толькі бок таго, не толькі результат, а таго, як яно адбылося па кроках, тыпу зразумець, як да гэтага дайшло. Але, ну, вядома, што хрен мы здабудзем дакладную інфармацыю гісторыі 10-гадовай даўніны, калі няма нават людзей ужо, якіх гэта спытаць, хутчэй за ўсё. Ну, там, тыпу, немагчыма іх сляды знайсці. Хаця у маёй маці цяпер развіўся падыход як у рэлефа, а ці не шыі гэта? У мяне нават падыход яшчэ горш, я кажу. Я, тыпу, ўсё, што я бачу, гэта шыі. Ну, тыпу, маё меркаванне, тыпу, я бачу, гэта шыі. Ну, вось, дакажыце мне, што гэта не шыі. Ну, вось, прыкладна так. Гэта вельмі абсурдна і жорстка, але момант, калі прыходзіцца прымяняць навуковы метад, ну, вот такі мадыфікаваны навуковы метад для таго, каб проста глядзець відосікі ў інтэрнэце, гэта ж так стамляе. Ну, гэта стамляючая хрень. Мне не падабаецца. Можа, гэта і прыдуманая гісторыя, але яе мараль не ў тым, што гульні зло, а ў тым, што бацькі не тлумачаць розніцу паміж гульнёй і рэальнасцю. Не ведаю, ну, тыпу, я дзіцёнак, які правёў у гульнях шмат часу, але, ну, як бы, скажем так, наяўнасць рэальнасці навокал, увогуле сам факт наяўнасці рэальнасці навокал, ён табе кажа аб тым, як штукі працуюць. Калі нешта, ну, ты дзесьці пашкодзіўся, табе балюча. Ну, і калі ты маеш эмпатыю, то ты разумееш, што калі гэта працуе так са мною, то з іншымі штукамі так працуе таксама. Але не ведаю, можа, мяне вучылі, са мной размовы, пэўныя, можа, адбываліся, і мне тлумачылі гэта ўсё, проста я не памятаю. Я не шыйкаю, што ў мяне і пашпарт ёсць, але вось як даказаць, што пашпарт не намаляваны шыі. Ну, там пачынаецца, вы разумееш, Пурбай, у якую глыбіню гэта лезе. Так, ось прям у якую духату гэта ўсё ператвараецца, і мне гэта зусім не падабаецца. Давайте пачытаем, мы тут перад персанальным асістэнтам стаім ужо хвілін 5. Так, вітаю зноў. Мне вельмі прыемна быць тваім персанальным асістэнтам. Мае функцыі уключаюць сябе археалогію і гісторыю падарожнікаў. Калі ласка, карыстайся маімі паслугамі. Так, выглядае так, быццам бы ты сабраў стары кюріо. Гэта дзіўныя прадметы, раней, хутчэй за ўсё, карыстоўваліся падарожнікамі. Некалькі стагоддзяў таму. Ага, некалькі стагоддзяў прайшло. Абноўлены кюріо. Ён вось, ён можа аднаўляць гэтыя штукі, так? Вось. Інтэрпрэтацыя персанальнага асістэнта. Матэрыя ўнутры тканіны выглядае, быццам бы з'яўляецца арганічнай. Кампазіцыя біяхімічных... Гэта, па сутнасці, проста батончык. Яны проста не ведаюць, што гэта батончык, звычайна. Спецыяльная атмасфера... Так... Не, пачакайце-ка. Альбо яны нешта арганічнае па сваёй натуры, кампазіцыя біяхімічных складнікаў, розніца і абразец захаваны пад асептик. Ну, карацей, без... забыўся слова, карацей, антысептик ёсць і асептик. Карацей, няма антымікробнай атмасферы.
Гэта робіць контент гэтага ну, пакета ідэальным матэрыялам для калібрацыі лабараторных інструментаў для аналіза экзапланет. Насамрэч гэта хутчэй за ўсё просто батончык. Так. Добра. Карацей, ён будзе для мяне разбірацца з артефактамі мінулага. Так. А ёсць яшчэ што новае? Ну, гэта ўсё лухта. У мяне дакладна ёсць доступ да новага месца. Таму што ў мяне зараз адчынілася вось гэтая штука, так? Я толькі аднаго не разумею. Авіарыі у Хейвене. Дзе яны? Яно ж павінна быць дзесьці тут, правильно? Чаму яно на мапе нідзе не азначаецца? Я дзвярэй ніякіх не бачу, нічога такога. Авіарыі дакладна былі. Мне просто прыйдзецца ўсе дзверы правяраць зараз за гэтай лухты. Я дакладна памятаю, што мне было, тыпу, дзверы зачыненыя і гэта дзверы ў авіарый. Мне просто патрэбна была картка. Мэл? Не хапаем. Крыху. Так, апартаменты. Давайте сюда. Ух, ребят. Эстрагон, библиотекар. Маленькі юніт. Ты прыйшоў сустрэцца з хребтом? Я доўга тут сам чакаў. Нават і разаў ён не адчыніў сваю шкарлупу. Але прызнакі тут. Нексус зноў жыве. Хребет хутка сам сябе пакажа. Маё цярпенне і мая вера нарэшце былі ўзнагароджаны. Лепей ты рабіў бы што-небудзь, чым сядзеў, просто чакаў. Так. Я не магу, ну, я паспрабаваў дакрануцца да хребта. А мне вось гэты бібліятэкар кажа, я не магу табе дазволіць гэтага. Паверу хребет, маленькі юніт. Ён будзе ведаць, калі надыдзе час. Ноден, хребет. Вось гэта можа быць авіарый. Так. То бок, калі я атрымаю сабе новы ключ, я не даведаюся, што ад якой дзвяры ён быў. Мне прыйдзецца правяраць усе дзверы, якія я ведаю. Сам зноў праз трупу кажу. Ніякіх прызнакаў Тома. Ведаеш, я думаю, што гэта добры прызнак. Я маю на ўвазе сярод усіх гэтых руін. Я напалову чакаю знайсці проста зламаны яго фрейм. Фрейм... Забыў, як я перакладаў яго. Альбо зламаны розум. Ёсць значна больш горшы лёс, чым смерць у гэтыя дні. Ну, давай будзем спадзявацца, што нічога з гэтага з табой не здарыцца. Я усталюю табе ідэальны інструмент для гэтага. Ну-ка, ну-ка. Дай мне свой інструмент. Пайшлі. Час на мадыфікацыю. Калі быў маленькі. О! Я гуляў у ценях яго палаца, альбо іх палаца, не зразумеў. То бок я магу ухіляцца. Было такое адчуванне, быццам бы яны назіраюць за мною. Caretaker's. Это, па сутнасці, просто... Мяне пашкодзіць нельга ў гэты момант. Тыя з мінулага. Я, па сутнасці, маю айфрейм па свайму жаданню.
тых, хто яшчэ прыйдзе. Окей, гэта можна скарыстаць у адным месцы, я ведаю, але пытанне яшчэ. Ну, карацей, у меня есть магчымасць ухіліцца поўнасцю ад пашкоджання. О, ліст ад Тома, дарэчы. Так. Вітаю зноў, Самск. Я спадзяюся, што ты не супраць таго, што я працягваю пісаць гэтыя лісты табе. Я нават не ўпэўнены, як шмат з іх насамрэч могуць да цябе дабрацца. І мне проста падабаецца проста рабіць гэтыя запісы, дапамагае сабраць мне мае думкі. У любым выпадку у мяне атрымліваецца... Так. У меня есть прогресс на вызначении, что же привело до decay. Заняпада гэтых, ну, decay, давайте псутай называть, просто мы у Hollow Knight называем, там псута, а тут уже хутчэй decay, мне слово просто не проходит в голову. Что привело до псуты гэтых несчастливых юнитов, альбо что докладно ничто не привело. Насуперак таму, што я думаў, адсутнасць падарожнікаў з гэтым ніяк не звязана. Я назіраў даволі шмат сапсаваных юнітаў у руінах зараз. Яны з'яўляюцца як працаўнікамі, да сацыяльнымі пітомцамі, да любой ролі ў сярэдзіне, але іх персанальныя... Аднак персанальныя асістэнты, якія былі бліжэй заўсёды да іх, уключаючы мяне, не гледзячы на тое, што я асабісты, поўнасцю на іх не паўплывала. Калі падарожнікі зніклі, можна падумаць, што яны былі бы першыя, якія былі бы першымі, хто сапсуецца, але не. Яны размаўляюць так жа сама, як і раней. Я знаходжу ў гэтым нейкае супакаенне, нейка там. Это трошки супакою, так? Цікава, што прывяло да таго, што падарожнікі зніклі. Нешта ж прывяло ўсё ж такі, яно ж не проста так яны зніклі. Блин. Блин. Божахна. Жестненько отбывается. Я па сутнасці магу там прайсці, так? Альбо магу вярнуцца і пазмагацца ў той лакацыі. Мне бы хацелася ўжо з гэтага боку прайсці, таму што там далёка, прям далёка тупаць. Мне не падабаецца. Я магу неяк наверх? Хутенька, не? Не магу. Мне патрэбна... О, мне хопіць на пашырэнне мадыфікатараў, і зараз я магу сабе што-небудзь уставіць. Это павінна хапіць? Где-то моя станция. Так. У меня месца яшчэ на 10, так. Что-нибудь больш маленькое нейкае. Блин, гэта ўвогуле здаравенная. 30 патрабуем. Я просто не ждаю прямо до интерфейса позбавиться от своего. Апошняя атака у комбо мацней. Дарэчы, яна не настолькі там мацней прям. Я можа лепей на нешта іншае заменю. Давайте вось гэта возьмем. Яна шмат патрабуе, але пагляджу зараз. Яна якраз таки, мне падаецца, у гэтых бойках будзе карысна, калі я магу просто сканцэнтравацца на ухіленні. І я буду яшчэ і пашкоджанне такім чынам наносіць. Вось гэты гліч трейл, бачыце, за мной застаецца такая хрень. Вось для яе я зараз паляпшэнне ўзяў, але яно займае прям 30 слотоў, гэта шмат.
Нагадываю, что завтра-послезавтра у нас план Hollow Knight. У четвер у нас... Так, у меня с головы вылетело. Что у нас перемогло? Блин, вылетело реально с головы. А чому нельга чинить? Там чому я червоная? Червоная, ладно. Переможется у нас принц Персії. О, чудовно. У нас прям тиждень платформеров нейкі. Блин. Блин. Вельмі напружваючы гэта... Па-першае, больш за ўсё напружвае то, што не бачна ні халеры. Там літаральна не бачна нічога за гэтых кустоў. Каб я бачыў дакладна дзе... Дарэчы, ну гэта выпраўляецца. Калі проста бачыць іх здароўе. Давайте, можа быць, проста сам факт таго, што я буду бачыць іх здароўе, мне дапаможа. Я лепей буду бачыць іх здароўе, чым буду дамажыць вось гэтымі рыўкамі. Так. Вось, здароўе ворагаў. Пашкоджанні на ворагам падвышаюцца, чым менш у нас здароўя. І гэта файна. Прынц пенсіі. Ну, яму так. Сам першы прынц Персіі, гэта прям пенсіянер то яшчэ. Будем адказваць на пытанне, якая павінна быць пенсія, каб адчуваць сябе прынцам. О, як бы кайфово было бы. Такія, як прынц на пенсіі. Дарэчы, я ўжо расказваў, а вось класічны прынц пенсіі, карацей, ён у мяне запускаўся на кампе, але ён так тармазіў, то я так і не адолеў яго. Ён быў, ну, ён жа у мяне запускаўся на MS-DOS, у меня тады комп на MS-DOS быў. Ну вось, і ні халеры ён, карацей, не працаваў нармальна. Але больш за ўсё ён тупіў на... калі ворагі з'яўляліся. Просто амаль немагчыма было нармальна змагацца з імі. Блін, ушоў пашкоджанне атрымаў. Ай-яй-яй. Прям дрэнна. І здароўя амаль не засталося. У мяне хоць і ёсць здольнасць, якая дазваляе не атрымліваць пашкоджанне там цягам 1 секунды, але ў параўнанні прям ні аб чым. Ліфт гэта нікуды не перасунецца. І я нічога з гэтага боку не зраблю, я павінен прыйсці з таго боку, што б я не рабіў. То бок мне па сутнасці ў любым выпадку патрэбна разбіць сцяну. Это непазбежна. Ладно. Раз такая справа, то вяртаемся ўніз. А што мне са здароўем? Гэта мой вось гэты паляпшэнне? Тыпу, чым менш у мяне здароўя, тым больш пашкоджанняў я наношу. Бачыла я год паўтары таму навіну, што нейкі пан паляк атрымлівае пенсію 40к злотых. Гэта больш за 10 000 доляраў. Не халера сабе, конечно.
Сакрэт, вядома, што ён працаваў як чорт да апошняга, але хоць не памёр загадзя. Мне просто цікава, чыста тэхнічна ў Беларусі магчыма такую пенсію атрымліваць? Просто да нават тэарэтычна. Я ж не... Я просто не ведаю, як пенсія працуе ў Беларусі. Реально, я ведаю, што яно просто з агульнага фонду выплачваецца і там неяк вылічваецца, пералічваецца. Гэта ўсё нейкай магіяй. Па сутнасці, не зусім звязана з тым, колькі ты працаваў, як ты працаваў моцна. То бок 10 000 ты сабе даляраў ніяк пенсію атрымаць не зможаш. Колькі б ты не працаваў. У абход пойдзем. З гэтага боку падыдзем. Мне падабаецца гэты модуль, які чым менш у нас здароўя, тым больш пашкоджанняў. Я думаю, самае тое за маім стылем. Таму што я звычайна ўсё роўна атрымліваю сабе пашкоджанне, прям, непазбежна. Вось. І што цікава, апісанне здольнасці кажа, што у вас пашкоджанне не чым менш у вас здароўя, а чым больш здароўя вы згубілі. Вось гэта цікавае тлумачэнне. Потому што гэта значыць, што чым вышэй у цябе запас здароўя, тым больш пашкоджанняў ты атрымліваеш з гэтай здольнасці. Я, калі шчыра, ўжо з жахам чакаю свой перадпенсійны ўзрост. Памру ў скрынцы з мясцовымі коштамі. Мяне сама думка аб пенсіі пужае. Таму што я не ведаю, як я буду, што я буду рабіць. Ай. Ён там помер? Добра. О, блін. Вельмі дрэнна. Нам патрэбна забіць гэтых чэлаў перад тым, як заходзіць у наступны пакой. Нават не ў наступны пакой, там трохі далей. Альбо пачакайце-ка. Так, гэта тут будзе бойка. Мне реально патрэбна прям... Ай-яй-яй. Блін. Ой. Лухта нейкая. Не падабаецца. Мне па сутнасці, калі бы там у тым пакоі не было вось гэтых 3 кальмараў, альбо я не ведаю, як іх назваць. Калі б іх не было, мне здача вельмі спрасцілася б. Таму што я мог бы хаця бы палячыцца перад тым, як заходзіць у наступны пакой. І было бы нарм. Я проста не ўпэўнены, як кальмараў нармальна перамагаць, калі іх шмат. У мяне гэта праблема, вось кожную бойку, калі я за імі сустракаюся, яны праблема. Іх асноўная складанасць якраз такі ў тым, што яны у сваім сэнсе, калі робяць рывок, яны пасля сябе пакідаюць пляму. То бок яны робяць 2 рэчы. Першае, гэта блакуюць мне магчымасць майго паркура дзесьці, дзе я пажадаю, так? Таму што яны вось гэту плямку пакінулі, я павінен пазбіраць яе, а яе ледзь бачна ўвогуле. Вось. А другая праблема, якую я маю з імі, гэта ў тым, што яны рывок робяць. То бок, па сутнасці, мне патрэбна пазбегнуць рыўка і не трапляць у пляму. То не такая вялікая праблема, калі ён адзін, але калі іх шмат, гэта праблема. Колы з кальмараў зрабіць, і каб з гэтых нармальна рабіліся. Яны там несмачныя нейкія металёвыя. У мяне план на пенсію. Памятаеце спадарню з коткамі з Саус-парка? У Саус-парке. Блін, я так даўно Саус-парка не глядзеў. Я можа глядзеў пару сезонаў першых. Калі яны былі актуальныя. І ўсё, я пасля гэтага Саус-парка не глядзеў.
Мне есть такое ожидание, что в пэўны момент я возьму и просто буду нагонять усё. Просто я увесь South Park погляджу. Потому что мне он подобается, просто что не, пусть не склалось. А, блин. Да е-мое. Ось, бачите? Оп. І я ще й улітаю в конце. Ну, молодчина. Клятый кальмар. Так. З ім'я ради далі. Там унізі есть. А як до його добратися? Я так разумею, знизу неяк увогуле прям приляцець. Але гэта не вельмі важно прям. Так, поўны запас здароўя, чат. Поўны запас. Спадзяюся, зараз я перажыву гэта. Блин, як же яны бесяць, а? Больше з іх памёрла. Больше з іх памёрла, таму што рывок зарабіла ў ваду. Чат, мне так зараз пашчасціла, просто не перадаць. Так. Скарот далей, я думаю, будзе праз боса, але нам хаця бы вось гэты скарот адчыніць. Вось, уже файна. Я бачу нешта небачнае, там хамелеон нейкі. Старое ядро. Вось, гэты скарот дазволіць хадзіць сюды хутчэй, без неабходнасці аббягаць там далёка. Хамелеончыкі механічныя. Так, ну яшчэ далёка. Даємо. Есть. Ой, так. Я змог провалиться? А як я змог провалиться? А як я провалився только? Оля? Неяк дзіўна мені атрымалася зараз провалиться. Так, недахоп ресурсов, модификатор. Так, эффект. Подвышае колькасць слотов модифікацыі, але ворагі... менш кропелек атрымліваем, але больш можна модифікацыі паставіць. У прынцыпе, неблага. Вельмі неблага. Таму што, па сутнасці, кропелькі на акры, яны... Хаця не ведаю нават. Можа быць, кропелькі на акры патрэбны ўсё ж такі для апгрейда гэтага сажалкі у пачатку. Так, яшчэ адзін скарот. У амбар уніз. Давайте-ка мы... Яно скрозь амбар там проезжает, так.
Я могу тебе запустить униз, вот так. А сам у туннельчику полетать. А, и он з'їжджає, не могу опуститься там. Зрозумів. Ладно. Докладно буде скок по стенах, тому що там є ще одне місце, яке я не можу пройти, тому що у мене скоку по стенах нема. Так. Что мы можем, чат? Что мы можем? Давайте сходим назад. У Nexus. Хотелось бы себе иметь рывок, конечно. Так. Jeszcze один модификатор. Давайте уже заберем и опошний модификатор, який у яе ёсць. Просто тому, что больше нічого нема. І гэта было апошняе, як мінімум на зараз. Калі ты ожидаешь, каб у гэтай майстэрні з'явілася штосьці новае, табе прыйдзецца пачакаць, пакуль мае працаўнікі вярнуцца. Я не магу зрабіць усяго самастойна. Добра. То бок патрэбна дапаможнікаў знайсці яе. Так, модификаторы подсобранные. Мы яшчэ можем мапу поглядели. Там есть подъем наверх, які я не могу нічого з ім зрабіць, тому що мені нема сколько по стенах. У мяне ёсць управа вода, якую я не могу пройсці, тому що у мяне нема ніякага палёту. Я так разумею, у нас палёт яшчэ з'явіцца. Улева ўніз я таксама прайсці не могу. У мяне застаецца толькі одно месца, насамрэч, для прахода. Альбо праверыць зачыненыя дзверы ўсе, каб упэўніцца. Зараз. Зачынена з іншага боку. А як туди трапіць з іншага боку? Цікава. Цікава, чат. У нас абмежаваная вельмі колькасць чаго праверыць. Пашлі дзверы ўсе праверым. Можа быць, дзесьці яшчэ можна трапіць. Я проста спадзяваўся на авіарый гэты, у якім мы зараз прайшлі. Але я ніхаяры не разумею тады. Зачынена з іншага боку. І гэта будзе зачынена з іншага боку, так? Божухна, божухна. А што мне рабіць тады? Просто на мапе адзінае месца засталося гэта праверыць. Вось, вось тут. Але я не ведаю, як, што я з гэтага атрымаю. Давайте налево полностью. Паспрабуем туды ўніз улева прайсці, праверыць. Таму што два праходы, якія я ведаю, один патрабуе... У нас 4 праходы, 2 з іх патрабуюць скокаў па сценах. Альбо я неправільна карыстаюся сваімі здольнасцямі зараз, і я магу ўжо прайсці там. Один патрабуе палёта, што занадта круто. І вось гэты можа быць адзіны, дзе я магу ўвогуле прайсці. Так. Далей ўніз. Так. Ідзем далей. Униз.
униз яшчэ, так? Там я бачу нешта. Там я чат, я нешта там побачыў. Так, гэта я жадаю забраць. Што бы гэта ні было, я гэта сабе жадаю. А, вось тут разогнацца можна. А, не, пачакайце, гэтага не хопіць. І гэтага не хопіць? Ай. О, блин, з ніадкуль прыляцела ўвогуле. Прыйшлося іх забіць, але, магчыма, без іх я не змагу туды трапіць увогуле. Так, блин. О, так близко. Чат, ведаеце, што я вам зараз раблю? Фрэшка зараз будзе. Так. Што ён тут адпачывае? Такая котя. Так, где там моя прилада? Зараз вообще наладживается. Так, есть, зараз. Так. І... Зараз. Так, почекайте тут. Прибрать і... Фрешку крыху вышэй поставлю толькі. Потому что, калі там ачывачка будзе, якую мне патрэбна выбіць, то хоць будзе не бачна. Будзе закрываць, вы паглядзіце на яе. Ну, такая ўжо. Глядзіць. Калі з верхняй платформы у бок паўкруга. Ну, на гэты паўкруг мне так як бы і патрэбна трапіць. Такая ўжо, вы паглядзіце. Увагу коцікі патрэбна. Калі б яна ведала, што вы ўсе яе бачыце. Яна, зусім па-іншаму бы да камеры ставілася. Увагу яна любіць. Вось якая справа, так? Мне патрэбна туды, вось туды, так? І гэта ёсць паўкруг гэта. Прям зверху, па-мойму, прахода няма. Але зараз мы паспрабуем. О, я отсюда могу упасть. Не, все нормально. Я просто вот так упаду. Неведомый объект. О, вось, амаль яшчэ одно додатковае здароўе. Галоўнае зараз ворага не сустрэць, які мяне заб'е. Такая ўжо, вы паглядзіце на яе. І гэта будзе скарот, правильно? Так, гэта будзе скарот. Ложись уже. Эй, давай, укладывайся. Да, такая котя. Давай, укладывайся. Что там тебе робить? Нема там тебе чого робить. Калі разницы з раніцы, ну вось усё. І я кажу, нейкая праблема, блин. Ты на яе камеру ставіш, і яна сыходзіць амаль адразу.
Не, ну калі я лавіў яшчэ нармальна, але па сутнасці часта бывае такое, што просто сам факт усталявання камеры ёй не падабаецца. Калі я з раніцы на працу збіраюся, то котка абавязкова укладваецца побач з адзежай, якую я падрыхтавала, і пачынаю вось так, як Хрэя зараз круціцца. Так. Хрэя, ну, звычайна я ў пакоі просто ну, калі пакідаем рэчы, дзе-небудзь яна ў рэчах спіць, звычайна яшчэ. Это звычайна, калі прыходзіш, ты можаш яе сустрэць у сваіх жа рэчах, якія ты пакінуў. А Люцик так, напрыклад, не робіць. Цікаво. Давайте-ка я приберу камеру, тому що зараз сенсу її нема. Протягиваем. Так. Глядзіце, скарот мы там адчынілі, гэта файна. У метрополь мы можам трапіць зараз значна хутчэй, чым раней. І направо у нас ёсць праход. Давайте карыстацца тады гэтым. Персональны асістэнт? Не. Не. Так, нам патрэбны другі паверх. І вось зараз мы праскочым проста ўсю той ланцужок. Я ўсё яшчэ не разумею, чаму метрополь накрыла льдом. Мне цікава. Потому что, по сутнасці, выглядае так, што быццам бы, бачыце, літаральна, у нас быў... Ай. У нас быў горад, нейкая сістэма, а потым усё ператварылася ў лёд. Мне падаецца, там наверх можна было заскочыць нават за этой штуки. Так. Мне патрэбна ўніз, насамрэч. Вось сюды. Так, яшчэ ніжэй. Чаму я тут не прайшоў? А, вось за гэтых штук. Але... Это ж нічога не значыць. Альбо яны рэсэцяць мне штосьці. Яны ж не рэсэцяць мне, ні халеры. А не, рэсэцяць. Блин. Это моё апошняе здароўе. Вось у чым прыкал, дэс. Галоўнае зараз не памерці. Гэта я не буду рабіць, таму што рызыка не вартая гэтага. Зараз любая мелкая хрень, якая нечаканая, новы тып ворага, якога я не ведаю, што з ім рабіць, і дзе ён знаходзіцца, можа мяне забіць. Блин, мне не хапае
Яно по типу зроблена спецыяльна, каб я мог туды заскокваць, але я неяк не разумею, як я павінен заскокваць, калі ў мяне толькі адзіны скок з'яўляецца. І ўсё, і мне яго не хапае, каб дабрацца да наступнай. То я раблю не так. Ну, я ж за іх чапляцца не магу, правильно? А вось. Не, хапіла. Так, улева там просто тупик. Одна помылка и все. Не кажите мне, что зараз босс який буде. Мне гэта будзе вельмі не своечасова. Ой-ой-ой-ой, як мы час з вами лезем зараз. Здоровья 0. Любое место, где можно полечиться, будет зараз просто золотом. Альбо скорот. Есть скорот. Так, это ж скорот. Не, это не скорот. Где я? Знаю мое место. Мы тут были. Вось, выбрался. Усё, чат, мы знайшли шлях назад. Тут только не забыться, где вороги, и выбраться. Так, ось сюди. Усё, полечились. Ёсць. І гэта полностью весь... А, і скарот не намалюю, пакуль я до Нексуса не доберусь, так? Давайте зараз сходим до Нексуса. Потому что он не то, как далеко отсюда. Что? Рилсы в инстаграме be like юриглист, адвокат и юрист. Что? О? Там некий новый лор у рилсов. Тренд. Я просто, ну, я не ведаю, як вы глядите. Ну, короче, я прям не ведаю, мне просто при рекомендациях это настолько такая штука, мы як быццам бы усе глядим той же, ну, да, ладно, не усе. Я просто глобально, что типа люди глядяць умоўныя рилсы в инстаграме, и на самом деле глядяць абсолютно розныя инстаграмы. То же самое, як з ютубом. Абсолютно не звязаныя рэчы. Толькі калі інтарэсы у людзей перасякаюцца. І вось я не пракаментаваў, і мы не назвалі маім імем дырыжабель. Ну, выбач, я шчыра, праблема не таму, што мне не цікава, а хутчэй я такі, блін, яшчэ одну штуку, якую патрэбна рабіць. А яно, і хоць яно ўсё, типу, 15 хвілін, там 5 хвілін нават, але ў мяне такіх спраў, якіх мільён, якія хацелася б, але час ад часу важней проста сесть і ні халеры не рабіць. Вельмі вартая штука, я вельмі раю. Калі вы давно такога не рабілі, просто сесть і нічога не рабіць. Я вельмі раю вам рабіць. Рабіце так. Это складана спачатку. Калі адзвычаіліся так рабіць, то гэта прям круто. Занудзіцца гэта ачмурэнна. Так, можем праз низ зноў вярнуцца. Так, я хоць правильно зараз зарыентавацца. Так, мне трохи правей. Я бачу два праходы.
Адзін з іх дзіўна, мне падавалася, што злева я там праглядзеў, альбо не, я штосьці там скіпнуў, так, гэта ўсё правильно. Лезем глыбей. І вось зараз у самую глыбіню, туды ўніз. Тут была лячылка, якую я мог бы ўзяць тады, але не. Не ўзяў. Зараз будзе бойка, так? Наступная хваля. Сколько гэта хваліў? Ух ты ж, ё-моё, якая хрень. Я на ўзроўні, блин, босса. Ау. Вы бачылі? Вы бачылі, што за лухта там сядзіць? 346 кропелькаў у прудзік адправілася у нашу сажалку. Вось, дарэчы, мне цікава, яно рэальна далей ужо падвышае ўзровень вось гэтай вадкасці тут, альбо гэта ўжо проста візуал такі? Таму што ў пачатку гэта было важна. Зараз яно проста ўходзіць туды, і я не ведаю, што яно робіць. Адчуванне, што проста візуал. Ну, то бок, ніякай больш мэты. Цікава будзе, што гэта паўплывае на... Ну, будзе цікава, калі гэта паўплывае на канцоўку. Тыпу, ха, ты не зрабіў гэта? Ну, вось табе карацей. Так, нейкі гук з'явіўся. Чакайце-ка. Ён, можа, у вас на захопе няма? О, блин, абарваўся запіс. Чат, гэты стрым пойдзе на Twitch як ёсць, ну, на YouTube як ёсць, у мяне скончылася месца на кампе. Такая вось цікавая штука. Я збіраўся на гэтых выходных пачысціць сабе месца, але не дабраўся. Я не чакаў, што такое здарыцца зараз. Мне падавалася, у мяне запас яшчэ часу ёсць. Так, ну прям зараз будзем чысціць. Зараз архівчык закінуў. Будзе 2 стрыма, будзе не 2 стрыма, будзе 1 стрым на гэтым самым. На Твічы будзе 1 стрым, але проста якасць гэтага стрыма будзе нізкай. Можа быць, ну я не ведаю, карацей. Это просто таму, што мне патрэбна пачысціць месца на сервере сваім і закінуць тут. Ну, па-перша, там месца пачысціць, а па-другое, было бы добра туды HDD-шнік яшчэ на сервер набыць, таму што не хапае месца ўжо пад запіс стрымаў. Ніякага плюс стрыма, чат. Запіс проста абарваўся. Што вы прыдумалі? Не будзе ніякага стрыма дадатковага. Што будзе, гэта я не буду мець это самае, не будзе запіса на ютубе нормальнага. То бок, ну, на ютубе будзе просто запіс з твіча, а якасць там ніжэй. Ну, вось усё. І калі мне спатрэбіцца для чагосьці гэтае самае. Я, можа, зараз давайте перезапушчу запіс. Так. Запіс перезапусціў, я ўжо месца вызваліў трохі. На сённяшні стрым павінна хапіць. А мог быць яшчэ плюс 1 да стрыку. Не, гэта запіс. Ну, карацей, што я раблю? Давайте просто, каб вы разумелі, а то я, по-моему, ніколі не тлумачыў, што я раблю, як гэта працуе мяне. Я записываю свае стрымы, то бок я веду запіс стрыма, ён ідзе мне на камп'ютара,
і я захоўваю гэтыя запісы. Каб вы разумелі, я захоўваю усе запісы ўсіх стрымоў з самага пачатку канала. Вось. Яны бываюць, бывае такое, што Twitch робіць хрень нейкую, і на YouTube трапляе, з-за таго, што на YouTube заўсёды трапляе версія, якая майго запіса, таму там можа быць трошкі больш, чым ёсць на Twitch. Таму што бывае такое, што Twitch, напрыклад, абрывае сувязь, просто, ну, такое рэдка бывае, але калі бывае, то запіс у мяне застаецца. Для чаго гэта рабілася? Таму што нарэзачкі лепей рабіць з, ну, не пераціснутага відэа, якое ёсць. Колькі у мяне столькі месца на дысках набыта на гэта самае, і яшчэ плюс гэта самае сервер. У мяне невялічкі сервер насаўскі. На штосьці там не памятаю, колькі тэрабайт. І я думаю набыць на яго яшчэ адзін HDD-шнік, яшчэ на там да халеры тэрабайт, каб умясціць. Таму што зараз я думаю, што калі там месца скончылася і не набыць новы дыск, я, можа быць, буду выдаляць запісы, пачну выдаляць запісы. Таму што я разумею, што гэта для нарэзачкі добра, гэтыя запісы. Яны добра ідуць для нарэзкі, але калі мне захочацца эсэ, я ж хацеў эсэ зрабіць. Ну, нагадываю, у гэтым, як бы, пачатак канала, як бы, быў як задумка, што мне хацелася рабіць. Яно і зараз хочацца. Вось, проста што часу на гэта, зараз дакладнага часу не будзе. Так, а дзе я, пачакайце-ка, а дзе я там знайшоў сабе бойку? Дзе я там сабе бойку тады знайшоў? Ладно. Вось, і гэта былі патрэбны візуал для таго, каб ім потым карыстацца ў відэа. Вось, але футажы, карацей, мне патрэбны былі. І я зараз зразумеў, што калі я буду рабіць эсэ, то футажы са стрымоў-то не падыходзяць. У нас справа зверху оверлей, у нас каточак ёсць, якія не патрэбныя для гэтага самага, для футажэй, і карацей, яно ўсё не падыдзе. Можа, на першы падыдзе, ну, тыпу, калі першае эсэ рабіць, калі якасць такую, тыпу, нізкаватай якасці першай рабіць, каб проста не ускладняць сабе жыццё, ведаеце, тыпу, спецыяльна зрабіць хоць як, каб потым зрабіць лепей. Так, пачакайце-ка. Вось, я даследаваў месца. Блін, я не туды пайшоў, атрымліваецца, так? Так. Я жадаю просто перамагчы тую пачвару, якая мяне зараз забіла. А дзе там? Туды ўніз. Вось. І атрымліваецца, я захоўваў усё, я збіраўся рабіць відос па хрон-трыгеру, але гэта было як задумка, і гэта першае, што збіралася рабіцца. У выніку, як вы бачыце, ніякага відэа па хрона-трыгеру няма. І увогуле хацелася паказваць вам, ну, па тыпу, рабіць па гульнях, якія людзі хутчэй за ўсё прапусцілі, вось, і хутчэй за ўсё гуляць не будуць, расказваць пра іх. Напрыклад, для таго і падбіраліся там пэўны праект, які падбіраліся на стрымы. Гэта, напрыклад, той же тунік, які я сам прапусціў, то бок гэта літаральна было маё першае праходжанне гэтага хрон-трыгера, першае праходжанне туніка. І таму што мне падабаецца такое, ведаеце, тое, што гештальты мае не закрыты, у мяне гіганцкі спіс гулень не пройдзены. І гэта было ідэальнай камбінацыяй. Вось. Але не здарылася. Запісы ўсё яшчэ вісяць. І Стыкса паказаў так. Hard Space Breaker таксама даволі файна. Адзінае, што яна не сюжэтная, эсэ па ёй не зробіш. Ну, такое. Такого хапае крутых праектаў, якія прапушчаны, закінуты. Той же Nox, напрыклад, той, які ў нас пераможа ну, у сэнсе перамог у пятніцу папярэднюю, просто што не запусціўся. Nox адна з такіх гулень, якія людзі, вялікая колькасць людзей прапусціла гэтыя гульні, але яны крутыя, то бок яны ў супольстве лічацца прям крутымі, у сваім супольстве. Вось, якое ўсё яшчэ як бы існуе. І гэта вось цікава. То бок, калі праект ўсё яшчэ выклікае, людзі ўзгадваюць яго актыўна, ён круты, лічыцца, гэта ж кайфова. Дзякуй вялікі за гэта самае, за полу. У нас гол выкананы. Вось, ну а з-за таго, што эсэ гэта не атрымаліся, можа, калі яшчэ будуць.
Я не пакідаю надзею, што я гэта калі-небудзь зраблю, але зараз гэтым самым з таго, што хапае праектаў яшчэ чаго парабіць, то яно застаецца на будучыню. Зараз дакладна я заняты дастаткова, каб не гэта было б маёй асноўнай праблемай. Упс. Так, ёсць. Моцна, капец. Для цяпер ажыў. Я быў заняты ў бойцы. Вітаю ў суполцы, Дітер Хеліст. Я зараз у мяне далёкая чатка. Вітаю, Дітер Хеліст. Вітаю ў суполцы. Не было моманту адразу паглядзець. Так, у мяне Люцик яшчэ нешта хрень нейкую робіць зараз. Вярнуўся. Люцик вырашыў, што ідэальная ідэя будзе забрацца ў змыварку цалкам. Ён там літаральна ногі заднія, ну ладно, хвост там амаль тырчаў. Ногі заднія і хвост. Ёсць. Яшчэ одно здароўе, у нас зараз 4 здароўя, гэта прям спрашчае нам жыццё. Так. Ну што, мне мае сэнс насамрэч ісці скрозь вось гэтыя ўдары ўсе. 4 здароўя, я думаю, даволі бяспечна можам спакойна прайсці. А, не, наверх не выберуся. Без шансаў. Мне ж няма скокаў па сценах, правильно? Таму я і не выберуся адсюль. Так. У нас есть проход злева знизу. И, по сутнасці, зноў жа, вяртаемся до той же самой праблемы. Ёсць 4 месца, куды можна пайсці. 2 з іх патрабуюць скокі па сценах. Адно з іх патрабуе палётаў. І адно з іх яшчэ невядома. Я, по-моему, туды просто не пайшоў. Таму даследуем гэта апошняе. У нас выбара няма. Просто 0. Может быть, конечно, увесь гэты час можна было сабе скокі па сценах атрымаць дзесьці, і я пра гэта не ведаў. Але зараз я даволі абмежаваны ў сваім выбары, што я буду рабіць. Шмат юнітаў знішчаных. Я б тут шчыра, я бы чакаў, што тут будзе бойка нейкая. А, почекайте-ка. Тут яна і была, по-моему. Просто что я прийшов не з того боку. Оп. Блин. Так, у меня есть лечение поблизу? Не, нема. Блин. Что ж ты будешь робить, а? Ледь, ледь. Лететь, пролез. Так. Нормально.
І улева, по сутності. Так-то. Мені потрібно... Да блін. Єсть. Да блін. Уф. Не ідеальний фокус, модифікатор. Так. Подвищає кількість слотов модифікації, але таймінг для ухилення, ось цієї здольності, яку я зараз використовую, він зменшений. Чим більше ти ведаєш, тим складніше становиться позбігнути правди. Ну такое. Это ухиление так, ну... Час от часу непонятненького. Блин, опошний удар. Блин. Літаральна яшчэ. Гэта бы не запарол і нормально бы прайшоў. 450 кроперек прадзяўбалі, чат. У нас даволі шмат адпраўляецца зараз. Мы гэта не халеры не крышталізуем. Ну, па чуваннях яно не расце ніяк. Узровень вады тут. Некры. Нет, не халеры мне падаецца. Выключна візуал застаўся. А гэта ўсё яшчэ адзінае месца, куды можна пайсці. Я вось рэальна, калі там будзе тупік, то для мяне загадка, куды ўвогуле ў гульні ісці. Таму што ўмысны Hollow Knight, ён часта замыкаўся сам на сябе, то бок у вас, па сутнасці, вы ўжо, падаецца, даследавалі ўсю лакацыю, але вось тут яшчэ дзе-небудзь здольнасці выкарыстаць, і у вас няма вузкіх месцаў, скажем так. У Hollow Knight іх мала, скажем так. У вас заўсёды ёсць больш за некалькі опцый, куды пайсці, і калі вы пойдзеце, вы абавязкова штосьці знойдзеце. Так, я думаю, тут мы хутчэй прабяромся. Так. Сюди? Сюди. Давай. Пробрались. Здоровье не сгубили. Калі б там лічылка была просто перад гэтым паркурным месцам, то, ў прынцыпе, ўсё станавілася бы даволі проста. Потому што некра тут ёсць. Яна выдаецца вось у гэтых штуках. Просто няма магчымасці палячыцца літаральна. О, блин. Да, блин. Давай, давай. Оп. Ну. Два здоров'я засталося, які я можу скористатися. Ну, опошнюю. Уф. І гэта просто скарот назад, так? Столькі, две смерці і столькі падарожжа для того, каб схадзіць у тое месца, якое нікуды не вядзе. Гэта літаральны тупік. Праблема, чат. Гэта праблема. Таму што гэта значыць, што я не ведаю, як вярнуцца назад. Ну, типу, я не ведаю, куды мне ісці зараз. Ну ўсё, померлі. Да і халера з ім. Толькі згублены час. Так.
Мапа адноўлена, і гэта скарот, так? Няма праходаў. Чат. Абсолютно няма. Або глядзіце. Блин, я не магу хутка гэта рабіць. Вось тут мне патрэбны двойны скок, каб наверх вылезці. Там не вылезу. Так. Вось тут мне патрэбны двойны скок. Не двойны скок, выбачаюся, а скок па сценах. І там, і тут. Так. Адзінае месца, як можна выбрацца. Вось тут просто возера, праз якое патрэбна праляцець. Там літаральна стаіць персонаж, які кажа, трэба, каб я хацеў, каб я меў магчымасць лётаць. Ёсць яшчэ вось гэтае месца, але там шкло, і па сутнасці яго патрэбна разбіць. Я так разумею, што ну гэта прям нешта па складанні будзе. Так? Далей, застаюцца зачыненыя дзверы. Гэтыя ўсе 3 зачыненыя дзверы мы праверылі. Усе 3 яны з'яўляюцца неачыняемымі. Яны кажуць, што трэба чыніць з іншага боку. Вітаю, Метайгорый. Атрымліваецца, вось такой хрэнью у нас няма куды ісці. Чат. Просто няма. Я не разумею. Я, можа, нешта... А мы спрабавалі вось гэтыя дзверы? Спрабавалі, па-моему, ён таксама сказаў, што, тыпу, з іншага боку патрэбна адчыняць. У гэты бок, дарэчы, улева у нас больш за ўсё адчынена. Справа менш, але я і не бачу варыянту асабіста. Блин, пытанне, што нам рабіць тады? Так. Давайте у авіарі гэта скатаемся. Я яшчэ раз пагляджу на тую штуку, якая патрабуе скоку па сценах. Можа быць, там я неправільна зразумеў. Таму што мне прапануецца на даследаванне. Так, вось туды мне патрабуецца, так? Ачмурэн, так? А, блин, не дацягнуўся. Як ж на вуліцы холодна змерз. А колькі зараз на вуліцы? Я ж чалавек, які жыве ў хаце. Ну, тыпу, я не ведаю, што там адбываецца. Чакайце-ка. Я залез вышэй? Я неяк па-іншаму пайшоў? Мне сюды можна было. Прыгожы краявід. Ты так не думаеш? Гэта такі невялічкі кавалак таго ж, як зямля абетаваная будзе выглядаць, калі мы знойдзем яе. Мне вельмі хацелася бы яе пабачыць. Кветачка, ну, блин, трохі ёсць такая хрень. І гэта не весела, ні халеры. Нічога, дарэчы, ну, дастава, якая сёння была. Памятаеце дарожку, якую я збіраўся набыць, колькі там ужо год? Ладно, паўгады я дзесьці пра яе гаворка шла. Вось, нарэшце, карацей, у мяне з'явілася дарожка, яна сёння літаральна прыехала. Чат, можете павіншаваць мяне. Я вырашыў, карацей, у гэтым месяцы, падаецца, проста ў мінус уляцець у люты. Што з ёй не так? Чаму яна вельмі дзіўна? Наконт набыцця рознага. Слухай. О, блин. Там нельга? А там нават на прыступачак гэта не трапіць. Ну, дарожка з'явілася. Я, конечно, мне бы зараз, можа быць, варта было бы перад працоўным днём пасядзець і зараз жа бы з ёй разабрацца, потому что хацелася прям сёння ўжо пачаць ёй карыстацца. Потому что я занадта доўга... Я вельмі мала рухаюся. Ну, мне не хапае. Это ни холера не добро для здоровья. Так. Нам потрібна яшчэ предметка пройсти. А ё-моё. Криштальные хамелеоны. Так, звертаем увагу і на такое. О, можна адремонтувати.
Што гэта будзе? Крышталік нейкі? Цікава, я не ведаю, што гэта. Камп'ютарныя мышкі ад Defender нармальныя? Я не ведаю. Я ўжо даволі доўга карыстаюся толькі адным тыпам мышы, які я набываю. То бок у мяне знасілася ўсяго 2 мышы за апошнія 10 год. 10. Я апошні 10 год набываю Бладі. Там у іх іх розныя версіі ёсць, але па сутнасці гэта адна лінейка. Афотек, по-моему, гэта Бладі. Ну, Бладі, карацей, шукай. Я зараз у чат напишу. Што гэта такое? Вось, я іх набываю, і у мяне знасілася папярэдняя толькі. Знасілася яна, по-мойму, я не памятаю нават з чаго яна знасілася. Яе вельмі складана знасіць, таму што яе, па сутнасці, металёвыя, з метала зробленыя і гэтыя самыя, ну, падушачкі, ведаеце, якая рухаецца, якія сціраюцца звычайна, калі яны там з чаго бы яны зроблены не былі. І дакладнасць у іх высокая, і, карацей, я просто, вось, типу, моя мышка, якую я набываю, я ведаю, што шмат год яна яшчэ працуе, і, можа быць, я буду, калі трэцю буду набываць мышку, то я буду набываць яшчэ одну Бладі, просто, і ўсё. Это... і яшчэ, ну, трэба разумець, мне яшчэ рукі здаравеныя. Я ж здаравены чел, ну, мне патрэбна штосьці такое, типу, памеры. Мне яна зручна ў руку кладзецца яшчэ, так што у мяне просто... без разважання. Вось у мяне быў каньён, у яе кола зламалася. Блин, а што у мяне была, у чым была праблема? По-моему, я настолькі знасіў яе, што у мяне, по-моему, левая кнопка мышы праз там 5 гадоў, 6, уже 7, карацей, трошки пачала час ад часу триггерыцца другі раз. Типу, один раз на 200 клікаў. Яна просто... не-не-не, яна не триггерилася один раз, додатковый раз, яна просто уже была настолько зношенной там штука, якая, типу, атрымлівае клік, што яна трошки подзаліпала, як бы. То бок, яна не настолькі адчувальна тактыльная была. Так, па сутнасці, на працуючую мышку я замяніў на іншую працуючую мышку. Так што, за якасць Бладі я магу сказаць. Вось, і з-за таго, што я нічога новага не набываў, я не ведаю, можа ёсць штосьці лепей. Просто мне необходимости нема. Я полностью скинул себе необходимость набытия новой. Я легкие мышки полюбил. Зараз на 50 грамм, попередние на 70 подается. До речи, у Бладі есть грузики. То боку, почекайте, не у Бладі. Не, у Бладі, у якої у мене зараз нема докладно. Мне подавалося, что есть. Блин, а чаму мне падавалася, што ёсць? Карацей, у мяне ў нейкай мышцы было такое, што там былі грузікі, то бок яна сама па сабе даволі лёгкая, але, прям супер лёгкая. Але ў яе даданы грузікі, каб, пад адчуванне чалавека. Типу, пад сябе можна было наладзіць. Для мяне гэта ніколі прынцыпова не было, вага мышкі. Вось. А для мяне было важна заўсёды, каб яна... Я просто не хацеў, каб мышкі зношваліся. Вось. Я хацеў штосьці надзейнае, якое доўга працягне. Так. Басейны на акры не працуюць, але мы больш модыфікатараў можам упихнуць. Я зразумеў. Па сутнасці, я так разумею, гульня так і пабудавана. Механікі, то ты па сутнасці сваёй, ты можаш сябе разганяць, ты можаш шмат чаго паставіць, але ты павінен дэбафы на сябе вешаць абавязкова. Напрыклад, гуляць без басейну на акры, якая, в прынцыпе, даволі карысная штука. І бяспечная. Яна, у сэнсе, дапамагае па праходжанні. Але калі ты добра ведаеш гульню на New Game Plus, там, я думаю, што гэта прям комфортна было бы і без. Лаудан. Санчо шукаў яго пропуск у вежы колакалаў на працягу апошніх 399 гадоў. Ён перагарнуў кожны камень, шукаў кожную кавалачак у гэтых лакацыях. 1000 разоў кожная. То бок пропуска ў вежы гэтыя можна не чакаць. Вось гэты шукаў. Ён не можа трапіць. Цікава.
можам дзесьці... Зразумеў? Эта штука ўніз вядзе. Там не провалиться. Ага, там скорот. Где я? Я прям забрался кудись. Лифт? Я правильно зразумеў? Дакладна, я адчыніў для ліфта яшчэ новую лакацыю. І зараз на ліфте можна... Вось он мой скорот. Цудоўна. Это скорот до самого Нексуса. Ну добра, у нас есть куды даследаваць, у нас ёсць дзе прайсці. Тое месца, дзе я думаў, што мне патрэбна рабіць некалькі скокаў, хутчэй за ўсё гэта была нейкая сакрэтачка, але не асноўная лакацыя. І гэта добра. Во, бачыце, там адчынілася. І там яшчэ ёсць што даследаваць. Я яшчэ не ўсё там праглядзеў. Я прям шмат чаго там не праглядзеў. Файненька. Глядзіце, заўтра мы будзем далей праходзіць Hollow Knight. Hollow Knight у нас не пройдзена зянне, то бок мы не атрымалі трэцюю канцоўку. І мы яшчэ у нас вусені сабраны, що мы яшчэ не паспелі ў Hollow Knight зрабіць. У нас па сутнасці з глобальных такіх мэт, да якіх яшчэ можна падрыхтавацца, гэта зянне і шлях болю. Я падглядзеў, дзе атрымаць апошні заклён, які у нас не хапае апгрейды для заклёна, там што я яго жадаю сабе атрымаць, каб спрасціць сабе жыццё і ўжо забіць, каб скалекцыяніраваць іх уся. Але я гэтага яшчэ не зрабіў. Я падглядзеў, але я ўжо не забыўся. Я падглядзеў і забыўся, дзе я там бачыў яго. Адно з тых месц, якое я хацеў праверыць, вось што я запомніў. Вось, трэба будзе пераглядзець яшчэ раз. Ось, так што мы заўтра будзем займацца хутчэй за ўсё тым, што будзем біць зянне. Спрабуем яго забіць, я думаю, гэта рэалістычна. І там ужо паглядзім. Мы зянне спрабавалі ў папярэдні раз забіць, але неяк адклалі, таму што мы на штосьці іншае пераключыліся. Па-моему, я проста стаміўся біць яго. Там паглядзім. Добренька, на гэтым я буду вас перадаваць. Я вам жадаю добрага дня. Мы побачымся з вами заўтра. Будзе Hollow Knight, больш платформераў. У нас гэты тыдзень прям поўны іх. Так, а на Твічы у нас зараз. Я бачу Лілзорку у Хартопіі. Я не ведаю, што... Мне падаецца, я бачу, як яна гуляла один раз. Але один раз я толькі бачу. Зараз пойдзем да яе. Вам жадаю добрага дня і да пабачэння. Пайду працаваць. І дорожку яшчэ сваю распакоўваць. Побачымся.